Итак, добрый вечер, шановная присутная. Сегодня мы протягиваем цикл лекций. Уже у нас не першая, присвеченная белорусской культуре в разных вариациях. Вось, и не ведаю, так это специально ці не, то супала пасля дня усіх закаханых. Мы размаўляем про эротичную культуру. Меня зовут Степан Захаркевич. Я этнограф, этнолог и працую у дэпартаменце гуманітарных навук ЕГУ. Вось, і сёння мы паразмаўляем пра беларускую традыцыйную эратычную культуру. Але я ехаў, все мяне падмывала, з чаго пачаць. І все падмывала пачаць правакацыйна сказаць, але я нічога не ведаю пра беларускую традыцыйную эратычную культуру. Вось, я і пра сучасную не вельмі разбіраюся. Ну, але тым не менш пра гэта пагаворым. Не ўпэўнены, што гэта можа супасці з вашымі чаканнямі. Гэта хутчэй навуковае асэнсаванне, чым нейкія такія. Візуальнага будзе зусім мала, таму што, на жаль, сайтаў, фотастудый у 19 стагоддзі, прысвечаных менавіта эратычнай традыцыйнай культуры, у Беларусі не было яшчэ. Ужо былі ў свеце, так, у Парыжы, напэўна, можа быць, дзе ў Варшаве, але вось менавіта традыцыйнай не. Калі казаць пра даследаванне, то насамрэч навуковых даследаванняў такога пытання, даволі складанага пытання, як сексуальнасць ці эратычная культура, вельмі шмат у розных накірунках, ад коміксаў да глыбокіх філасофскіх даследаванняў. І часткова мы гэта будзем з вами таксама закранаць. Як гэта не дзіўна, але беларуская эратычная культура, сексуальнасць, яна даследуецца і ў Беларусі таксама, розныя перыяды, гістарычныя. Так ці інакш ужо становяцца паступова аб'ектам даследавання ў розных варыяцыях. Гэтых даследаванняў становіцца ўсё болей і болей. І яны карыстаюцца попытам. Вось гэта кніжка «Беларускі эратычны фальклор», такі зборнік вельмі цудоўны. Калі я яго купіў, на наступны дзень я з'язджаў у этнаграфічную экспедыцыю са студэнтамі. І студэнты ў аўтобусе ўзялі паглядзець, і я толькі напрыканцы ў аўтобусе забраў. То бок гэта, напэўна, было цікава ўсім раю. Перадусім, калі мы пачнем размаўляць, трэба стварыць такую адмысловую оптыку, пра што ідзе гаворка. Гаворка ідзе пра традыцыйную культуру. Толькі і выключна, і гэта вельмі важна. Зразумець, што я вам буду размаўляць і буду паказваць рэчы, якія звязаны менавіта з беларускай традыцыйнай культурай, а для гэтага трэба зразумець, аб чым ідзе гаворка. Перадусім, гэта культура сялянская. І гэта вельмі важна. Культура людзей, якія жывуць на вёскі, займаюцца земляробствам, жывёлагадоўляй, якія мала куды асобана ездзяць, хутчэй за ўсё на нейкія суседнія кірмашы, і чый светапогляд, ён даволі спецыфічны і такога лакальнага у падмурку, і, можа быць, крыху больш рэгіянальнага характару. Гэтая культура часцяком сінанімічна яшчэ называецца народная культура. Вось, традыцыйна гэта больш такі навуковы тэрмін, а народная гэта такі больш пашыраны сярод звычайных людзей. То бок размаўляць мы будзем пра эратычную народную беларускую культуру, вось нейкім такім варыянце. І аб чым ідзе гаворка? Гэта культура была не дынамічная. То бок зараз мы шукаем новыя ідэі, заўсёды імкнемся змяняцца, і нават калі не хочам змяняцца, тэхналогіі нас вымушаюць змяняцца, мода, глобалізацыя і так далей. А традыцыйная культура, яна была іншая. Яна, наадварот, змены адбываліся, але яны не насілі такі візуальны дынамічны характар.
Людзі быццам бы не змяняліся і жыццё як бы астанавілася. Змены адбываліся, але вельмі паступова і адвольна. І чаму гэта культура называецца традыцыйная? Таму што яна была заснавана на такім комплексе уяўлення у сацыяльнай і духоўнай культуры, якія мы называем практыкамі, рытуаламі і традыцыямі. То бок людзі рабілі тое, што рабілі іх бацькі і дзяды, часцяком не да канца разумеючы, чаму яны гэта робяць. Проста таму, што так прынята, да таго прызвычаіліся. Так было спакон вякоў, і гэтыя тлумачэнні яны выкарыстоўваліся, і гэта вельмі важна, каб зразумець далей пра эратызм гэтага ўзроўня культуры. І гэтая культура, яна перадусім насіла такі лакальны характар. Это была культура людзей, якія жылі ў адной, двух, трох суседніх вёсках, якія ведалі асабіста гэтых людзей, якія, хутчэй за ўсё, былі сваякамі, і гэта было вельмі важна. Гэта такая інстытуцыя сваякоў заўсёды. Было вельмі важна. Браты, сёстры, двоюродныя браты, сёстры, дзядзькі, цёткі, кумы, сваты, снохі, гэтак далей. І людзі ў гэтым абсалютна разбіраліся, ведалі і падтрымлівалі гэтыя сувязі. Тое, што потым змянілася ў нас, бо мы жывём у іншым, ужо ў індустрыяльным ці постіндустрыяльным, ужо пра гэта мы спрачацца не будзем. І калі ўжо ўласна казаць менавіта пра беларускую, то яна была вось гэтая даіндустрыяльная, то бок дамадэрная у пэўным сэнсе, але мы не можам дакладна сказаць, што гэта была культура з гэтай кропкі да гэтай. Беларусь усё роўна развівалася, яна была ў расійскай імперыі, адбываліся нейкія рэформы, будаваліся чыгункі, напрыклад, і людзі, якія былі каля чыгунак жылі, яны пачыналі зарабляць грошы, пераязджаць працаваць у горад, цягнуць адтуль грошы назад, купляць адзенне, ежу, перабудоўваць хаты і змяняцца паступова, патроху, перавозіць за сабой практыкі з горада, пачынаць пець ужо не такія песні, а рамансы, напрыклад, нейкія там асечку жрыце мусара самі і гэтак далей, як бы завозячы з горада такія вось практыкі. Як бы гэта смешна не казалася, а ёсць асобны жанр, гарадскі раманс, гэта такія песні пра каханне ўжо гарадское, якое прывозілі, і фалькларысты, якія ездзілі па вёсках, яны казалі, не, гэта не беларускае, гэта не аўтэнтычнае, гэта з горада, гэта тады ўспрымалася вось як гэтай песні шансон такога кшталту. Не, гэта не сапраўдна. Але людзі прывозілі, гэта было папулярна, яны іх слухалі, і гэта паступова змяняла іх светапогляды і ўяўленні аб ладзе жыцця, як і зараз адбываецца. Гэта была этнічная культура, то бок як бы народная, беларуская па свайму сэнсу, бо ўсё насіла гэты этнічны характар. Людзі насілі адзенне, па якому можна было пальцам паказаць, сказаць, о, гэта слуцакі, а гэта пінчукі, а гэта з-пад Гродна, а гэтыя з-пад Полацка. Проста па таму, як лапці абвязвалі, па ўзору на кашулях і гэтак далей. Ежа, комплекс, заняткі, то, які быў воз. Сёння ў Фейсбуку, учора пачалі абмяркоўваць. Такі беларускі гісторык са Швецыі Андрей Котлярчук выклаў фота ваза беларуская, кажа, можа, хто ведае, хто ездзіў на такіх. І пачалося. Я ездзіў, а ў мяне дзед ездзіў, а я там ездзіў. А ў нас гэта так называлася, гэта так. І аказваецца, што ў Беларусі было столькі рэгіянальных назваў і выглядаў гэтых вазоў, што нават па возе едзе, о, гэтыя палешукі, о, а гэтыя з-пад Нёмана. Можна было ўбачыць нават вось па транспартным сродкам. Зараз мы можам толькі ўбачыць, колькі, прыкладна, грошай у чалавека, калі не едзеце, то не да канца. Порш можна купіць і ў крэдыт, напрыклад, але гэта ніяк не сведчыць. Ён з паставаў ці з Каўнаса у пэўным сэнсе. Далей яна была сялянская. І класічна вось у беларускай навуцы, этнаграфічнай, этналагічнай, калі мы кажам пра традыцыйную беларускую культуру, гэта другая палова 19 стагоддзя. Гэта тое, што этнографы, паехаўшы на вёску, зафіксавалі, яно было надрукавана, і мы можам зараз прачытаць. І мы маем нейкі такі надрукаваны апісанне срэза культуры такой.
Наприклад, по другой палове 20-го стагоддзя такога срэзу ўжо няма. Няма ні адной кніжкі, дзе б напісана, напрыклад, калі з'явіліся памідоры у банках закатаныя. І калі бабулькі пачалі катаць памідоры, напрыклад. А калі банкі змяніліся на закруткі, а калі, напрыклад, з'явіліся тэлевізары, а калі з'явіліся каляровыя тэлевізары, а калі з'явілася там доктарская калбаса ў крамах сельскіх, і пайшло. Гэтага ўжо мы не паспяваем, таму што вельмі хуткія змены адбываюцца. А тады павольна этнографы ездзілі, і мы маем вялікія тоўстыя кнігі, дзе запісана, як жылі беларусы там у другой палове 19-го стагоддзя. І вось гэты перыяд апісаны атрымаў умоўную назву беларуская традыцыйная культура. І гэта тая культура, якая была знішчана ў 20-м стагоддзі калектывізацыі і урбанізацыі. Яна цалкам знішчыла гэтую культуру, перамяніла яе, ператварыла яе, ну і пра гэта мы таксама і размаўлялі, і хутчэй у наступных якіх-небудзь лекцыях яшчэ паразмаўляем. І яна была кансерватыўная вельмі. То бок людзі не прыязджалі такія: «О, я прывёз Wildberries ці там адкуль яшчэ з Кітая новую прыладу, якая дапамагае лепей садзіць і выкопваць бульбу». Наадварот, людзі супраціўляліся гэтым зменам колькі можна. Гэта шло вельмі марудна, паступова, таму што прыймалася толькі калі гэта былі практыкі, упісаныя вось у гэтую традыцыю. Калі гэта было супярэчыла традыцыі, напрыклад, парушала сацыяльны парадак. Хтосьці станавіўся больш заможны, хтосьці менш заможны. Да? І гэта справядлівасць, яна знікала, і тады гэта было супраць, ну, як бы, істоты і сэнсу жыцця. І людзі гэтаму супраціўляліся. Калі мы... Гэта вельмі такі цудоўны вобраз, айсберг культуры. Гэта тыя рэчы, якія мы бачым, якія відавочныя ў культуры, і тыя, якія схаваныя ад нас. І вось на сённяшні дзень, хутчэй за ўсё, мы абсалютна дакладна ведаем пра праблемы мовы, апісана, хто дзе ў якім рэгіёне размаўляў, што насіў, пра што пеў, што еў, напрыклад, і якія святы адзначалі. Мы ведаем там католікі ў гэты перыяд, праваслаўныя ў гэты, у гэтых былі такія дзяды, у гэтых быў такія дзяды, ну і гэтак далей. Але ёсць вялікая колькасць элементаў нашай культуры, якія вачам проста так не паказваюцца. І яны схаваныя. Да? Самае складанае – гэта каштоўнасці. Нельга падысці да чалавека і запытацца: «Вы скажыце, калі ласка, які сэнс вашага жыцця, які ў вас каштоўнасць?» Чалавек скажа: «Ну, я не сядзеў, не быў, не маю сваякоў за мяжой, там, не быў у партыі, там, што яшчэ там». Ну і гэтак далей, такія гэтыя, як бы, анкетныя дадзеныя савецкага перыяду. Бо сам чалавек не можа дакладна ведаць, якія ў яго каштоўнасці. Вось хто мне можа упэўнена распавесці там на гадзіну пра свае каштоўнасці. Гэта вельмі складана. А вывучаць іх яшчэ складаней, таму што нельга падысці да чалавека і запытацца: «Вось распавядзіце, а я потым пра гэта напішу». І вось адсюль самае вялікае пытанне: хто такія беларусы? Якая ў іх ідэнтычнасць, брэнд ідэнтычнасці, вось гэта зараз вельмі модна, да? Шмат выехала за мяжу, шмат засталася ў Беларусі, і мы да сённяшняга часу усе дыскутуем, хто такія беларусы, што значыць быць беларусам, што гэта значыць, якія характарыстыкі, напрыклад, і якія каштоўнасці падзяляюць усю Беларусь. А ўжо самае складанае, напрыклад, уяўленне прыгажосці, эстэтыка, ці, напрыклад, працоўная этыка. Да? Навошта беларусы як працуюць? Ну, дакладна да сённяшняга часу. Гэта вельмі, бо гэта схаваныя рэчы, яны проста ні грашыма, ні нейкімі іншымі сэнсамі не распавядаюць. І вось, калі мы размаўляем пра эротыку, сексуальнасць, уяўленні аб гэтым, яно таксама схавана. І нават няма уласнага такога элемента, які ты заязджаеш на вёску, падыходзіш да бабулі першай, кажаш: «Добры дзень, я тут даследчык, прыехаў, вось распавядзіце мне, калі ласка, пра вашу
сексуальнасць і пра ваше ўяўленне аб эротыкі. І такія вілы табе адразу ў бруха. На! Ну і далей ужо як бы ў міліцыі распавядае, чаму і як табе забілі, бо было зразумела, што ты нейкі не такі. Гэта схавана. І таму гэта даволі складана растлумачыць. Хаця папулярная культура стварыла ў нас пэўныя вобразы, якія мы стэрэатыпна выкарыстоўваем, але сёння я б не хацеў казаць пра гэтую стэрэатыпнасць, а якраз ставіць гэтыя пытанні таго, што наадварот узнікае супярэчнасці, звязаныя з тым, што нам навязваюць, не ведаю хто, это складана, і тым, што можа быць насамрэч. І перадусім, калі мы гаворым пра беларускую эратычную культуру, і сёння я буду пра гэта заўсёды гэта падкрэсліваць, яна табуяваная была, ёсць і, хутчэй за ўсё, яшчэ доўгі час будзе. Яна не ў публічнай зоне абмеркавання да сённяшняга часу. Чаму? Таму што беларусы, сяляне, вось гэтая традыцыйная культура, яна за пэўных гістарычных абставінах лягла ў падмурак беларускага нацыянальнага праекту. Вось там мінулыя разы мы казалі, тут стаяла такая коробачка канфет беларусачка. І там такая прыгожая кабета у беларускім нацыянальным строі. І вось калі я чую пра Беларусь, я адразу сабе ўяўляю прыгожых мужчын і жанчын на вёске, у кашулях, якія стаяць, пяюць беларускія народныя песні, едзяць беларускія народныя нейкія прысмакі, і якія атасамляюць сабой вось гэтую чыстую, некранутую, сапраўдную, аўтэнтычную, нацыянальную, той, якой мы павінны ўсе ганарыцца, нейкую фэнтэзі Беларусь, якой ніколі не было і не будзе. Таму што ніякай сапраўднай, аўтэнтычнай Беларусі проста фізічна не існуе, яна ёсць тая, якая ёсць, і ўсё з гэтым. І таму гэта вызывае пытанні вось гэтай непрыстойнасці, табуяванасці, таму што гэтая патрэба і гэтыя пэўныя стандарты беларускасці ўжо сфарміраваны. Яны сфарміраваны яшчэ напрыканцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, праз нашу Ніву, праз творчасць Янкі Купалы, Якуба Коласа, ты мужик беларус, 5,2 валасы і гэтак далей. Працавітыя, талерантныя, ганарлівыя, нязломныя, якія традыцыйныя, з моцнымі сямейнымі сувязямі, шматдзетныя, рэлігійныя. І можна працягваць усё, што вам падабаецца. І тое, што вы можаце расказаць і пра сябе таксама. Я прыгожы, худы, бландзін, кучерявы, і шмат яшчэ чаго. І гэта вельмі важна зразумець, што сама тэма эратызма беларускай традыцыйнай культуры, яна ўваходзіць у канфлікт з вось гэтымі ўяўленнямі пра нацыянальны праект беларускі. Пра вышыванкі, пра імкненне паесці дранікаў, спець песні, і яшчэ шмат чаго. Далей гэта праблема цэнзуры ў розных варыяцыях. Гэта праблема разначытання. Чаму? Сама тэма эратызма і даследаванні, яно ўзнікла пазней у індустрыяльнай, буржуазнай ці постіндустрыяльнай культуры, у якой быў іншы канон сексуальнасці. І таму гэтыя ўяўленні, яны пераносіліся. І адсюль узнікаюць праблемы, таму што пераносіліся не толькі ўяўленні пра тое, што норма і правільна, але і пераносіліся ўяўленні пра тое, што неправільна. Тое, што не норма, а часцяком гэта у навуковых нават тэкстах называюцца анамаліі, дысфункцыі і гэтак далей, розныя кшталты. І пры гэтым
у гэтых тэкстах часцяком пісалася, што гэтыя анармальнасці яны былі звязаны з гэтай культурай гарадской, што вось усё дрэннае, што ў вёскі, у традыцыйнай беларускай вёскі з'яўлялася, яно прыязджала з гораду, з гэтай буржуазнай, індустрыяльнай, завадской, глобалізіраванай, там, дзе за грошы можна хату прадаць. Памятаеце, такі быў савецкі фільм, можа, хто памятае или ведае, «Гараж». І там адзін такі ўстаў, там дэфіцыт быў гаражэй, у нейкім інстытуце змагаліся, каму выдзеліць гаражы. Нават тых, у каго машын не было, хацелі гаражы. І адзін стаў, кажа, я радзіму прадаў за гараж. Все такі, шпіён. І ён кажа, не, бацькаў дом. Вось, у горадзе ты мог прадаць бацькаў дом, які быў на вёске. А калі ты жывеш на вёске, ты не можаш гэтага зрабіць. Таму што ты ў ім жывеш, напрыклад, да? ці твае сваякі. Ну і апошні такой вельмі важны аспект – гэта тое, што ў буржуазным грамадстве і індустрыяльным, не толькі буржуазным, сексуальнасць і эратызм гэта стала інструментам сацыяльнага кантролю у пэўным сэнсе. І гэты інструменталізм ён пераносіўся і на ўяўленне пра тое, што было характэрна для традыцыйнай культуры, дзе такога індустрыяльнага кантролю не існавала. Як выглядаць правільна, да? Там савецкія каноны там, з прычоскамі, што трэба насіць якую адзенне, якую не трэба насіць, якія правіла з'яўляюцца нармальнымі, а якія не. І памятаеце, толькі ў 1993 годзе там у Расійскай Федэрацыі Ельцын адмяніў закон о уголовным пакаранні за гомасексуалізм, а праз 30 гадоў у Расійскай Федэрацыі яго зноў уводзяць, да, за распаўсюджванне і гэтак далей. То бок, вось гэта такія інструменты, якія і працягваюць існаваць, і яны экстрапаляваліся на ўяўленні пра традыцыйную культуру. А яшчэ вельмі важна, пра што мы будзем казаць, і гэта якраз то, з чаго я пачаў. Я не да канца ўпэўнены, што мы ўвогуле дакладна можам ведаць пра эратычную культуру, беларускую традыцыйную эратычную культуру. Чаму? Таму што ў другой палове 19 стагоддзя яна вывучалася этнографамі даволі спецыфічнымі. Гэта была група людзей, дарослых, па тым мерках вельмі дарослых, гэта назовем так, 40+. Па таму часу гэта хутчэй ужо, гаворка не пра старикоў, а пра людзей, якія зрабілі кар'еру ўжо. Зрабілі кар'еру ў прафесіі, кар'еру ў сям'і, і гэта былі людзі, якія моцна адрозніваліся ад вясковых жыхароў. Нават калі гэтыя этнографы самі былі выхадцамі з вёсак і маглі прыехаць на радзіму там у той дом, дзе яны нарадзіліся, але яны збольшага былі прадстаўнікамі інтэлігенцыі, яны часцей за ўсё працавалі ў сістэме адукацыі, прычым на такіх ужо высокіх пасадах. Напрыклад, інспектары народных вучылішчаў. Гэта такая пасада кантралёра, які ездзіў і правяраў, каб вось Расійскай імперіі на месцах народныя вучылішчы, гэта варыянт школ, яны правільна функцыянавалі, каб там і фінансаванне было, і праграмы адмысловыя былі, і каб не было нейкіх там розначытанняў, каб усё было па афіцыяльным, ідэалагічным і гэтак далей. То бок гэта былі носьбіты канкрэтных імперскіх прапагандысцкіх дыскурсаў. І пры гэтым яны паралельна яшчэ былі беларусамі, якія былі самі адсюль, і яны фіксавалі гэтую культуру. Але тут узнікае пытанне, што, па-першае, гэта былі ўсе мужчыны. Да? І давайте скажем шчыра, што для эратычнай сітуацыі адных мужчынаў не заўсёды хапае. Правильно? Нужны жанчыны. І вось уявіце сябе сітуацыю, калі на вёску прыязджае такі, вось, напрыклад, барадаты дзядзька Павел Шэйн,
ці сур'ёзны Мікалай Нікіфароўскі, настаўнік усё жыццё, ці прафесар Мітрафан Доўнар-Запольскі, ці настаўнік і даследчык Ісаак Сербаў. І як вы лічыце, ці маглі яны размаўляць з жанчынамі пра такія складаныя тэмы, ну, на роўных? Такія, типа, знайсці аднадумцаў, як каб жанчыны маглі ім распавясці такія, ну, скажам, я не кажу пра мужчынаў, да? Ну, тут таксама ёсць пытанні, але, ну, хаця б давайце відавочна. Хутчэй за ўсё не, правда? І гэта вялікае пытанне. То бок, друкаваныя тэксты, якія мы маем з 19 стагоддзя, гэта візуал каго? Мужчын. Гэта адназначна. Там на 99% это былі мужчыны, і мы маем тэксты і погляды мужчын. І гэта трэба заўсёды памятаць. І хутчэй за ўсё жаночы погляд у пэўным сэнсе мы ўжо не зведаем, таму што мы не можам вярнуцца ў другую палову 19 стагоддзя. Гэта першае. Але пры гэтым, напрыклад, абсалютна большасць фальклору зафіксаванага гэта жаночы фальклор. Ну, таму што большасць як бы всякіх песень, жартаў гэта і былі як бы актарамі, да, носьбітамі жанчыны. І пры гэтым такая парадаксальнасць, да? І гэта значыць у пэўным сэнсе, на маю думку, такая фармалізацыя. Яны яго пелі, яны яго запісвалі, яны ім распавядалі, але хутчэй толькі фармальны бок. Не заўсёды тое, што магло адпавядаць таму, што было насамрэч. І, ну, яны былі не зусім з гэтым, ну, як бы падрыхтаваны. Адсюль і часцяком яны пісалі даволі такія парадаксальныя рэчы. Саромлівасць, недавер сялян перашкаджаюць пракрасціся ва ўсе таямніцы дамашняга і сямейнага побыту. Такі прыязджае 40-гадовы супрацоўнік банка і кіроўца публічнай бібліятэкі ў Гродна, да, на вёску, і такі кажа: блін, яны не хочуць адкрываць мне патаенныя свае як бы сферы. Ну, хутчэй за ўсё так. І гэта праблема. І вось калі казаць пра эратычную культуру, то шмат якіх бакоў мы не ведаем і хутчэй за ўсё ніколі і не зведаем. І гэта вельмі важна заўсёды сабе помніць. На жаль. Хацелось бы сказаць, мы ўсё ведаем, зараз я вам ўсё гэта распавяду, але гэта не так. Ну і вось прыклады. Адзін з самых фундаментальных беларускіх этнографаў Еўдакім Раманаў, які напісаў знакамітую беларускія старажытнасці ў 9 тамах, там і шмат яшчэ чаго. Вось ён пры апісанні вяселля піша, што трэба заўважыць, што ў сялянскіх хлопцаў і дзяўчат палавое пачуцце развіта слаба. Ну, уявіце сабе маладых вясковых дзяўчат і хлапцоў, якія выраслі на экалагічнай, ну, я жартую, але тым не менш, ежы, якія ўсю жизнь фізічна працуюць, якія, ну, мякка кажучы, адрозніваліся ад нас фізічна, да? Якія, па нашай логіке, должно там усё іскрыць. А ён піша, што палавое пачуццё развіта слаба. Хутчэй за ўсё, ну, яму проста не паказалі тое, што дало б яму падставу казаць, што ух ты, лепей я паеду адсюль. Ну, як бы. Але было і іншае. Вось, бацька Максіма Богдановича, адзін таксама са знакамітых беларускіх этнографаў, а потым сябра Горкага. Яны былі жанатыя на родных сёстрах, Горкі і Богданович. А ў Богдановича было 3 жонкі. Ну, да пытання пра саромлівасць, збянтэжанасць і гэтак далей Богдановича ён піша пра каморныя песні. Это такі этап, калі маладую пару на вяселле вядуць у камору на першую шлюбную ноч. І калі іх туды вядуць, а потым яны там застаюцца, вакол пачынаецца Барбара Стрейзанд, такі хаос, такі вертеп. І гэта ўсё падмацоўваецца з адмысловымі песнямі вельмі скабрэзнага
характара. Ну, як бы такая смеха-эратычная культура, можна назваць так, каб падтрымаць вось гэтых маладых у самую складаную сітуацыю, калі ім цяжка. За сцяной, не пры іх. Гэта рабілася як бы не пры іх, за сцяной. І вось ён піша, што іх вядуць у клець пару або ў выстопку, музыка грае вяселля, прысутныя спяваюць песню, якую я не прыводжу тут з-за яе суцэльнага, нецэнзурнага зместу. То бок нават для чалавека, які, умоўна кажучы, меў 3 жонак, і гэтак далей, то бок ён быў, вопытны ў жыцці чалавек, мне падаецца. Ён меў аўтацэнзуру і не надрукаваў у сваіх тэкстах гэтыя рэчы, але яны ёсць у яго ў архіве, іх знайшлі і потым ужо надрукавалі. Але тым не менш, вось гэтая праблема, што этнографы, якія фіксавалі у 19 і ў пачатку 20 стагоддзя, яны яшчэ былі не ў стане, яны не былі адмысловымі прафесіяналамі, прашедшымі універсітэты, якія мелі практыкі, інструменты, якія былі гатовы вывучаць усё, што заўгодна. Жаночыя практыкі гігіены цела, анармальныя ці нейкія нетрадыцыйныя рэчы і бла-бла-бла. Не, яны былі чыноўнікамі, настаўнікамі, якія паралельна ў вольны час займаліся гэтай этнаграфіяй. І яны былі проста тэхналагічна, тэхнічна не ў стане гэта фіксаваць. І ў гэтых тэкстах гэтага няма, на жаль, як навуковага апісання, і таму мы павінны гэта рэканструяваць, дадумаваць, і так як гэта робім мы зараз, то на нас уплываюць тыя ўяўленні, якія існуюць ужо зараз. Гэта безумоўна. Гэта безумоўна. Аб чым гэта эратычная культура? Я буду так зацягваць, каб вось так, а ў канцы сказаць, і ўсё, дзякую. Мы на гэтым скончылі. А пра эротыку ёсць у меня спасылка, пачытаеце вось у тэксце кнігі якой-небудзь. Перадусім, эратычная ці сексуальная культура, сексуальныя адносіны – гэта пра што? Пра каханне у яго эмацыянальным і фізіялагічным сэнсе. І так, і не да канца. Чаму? Таму, што да сённяшняга часу існуюць спрэчкі і дыскусіі наконт таго, што было гэтым каханнем, як яно праяўлялася і да чаго яно магло прывесці. Таму, што шлюбныя і сямейныя адносіны, традыцыйная культура вельмі рацыянальна, вясковая. Там няма такога. Там няма вольнага часу ў нашым сэнсе, там трэба працаваць, там трэба думаць наперад, там трэба летам рабіць тое, каб будзе табе ўсё зіму карміць, а зімой думаць пра тое, што табе летам спатрэбіцца, каб гэта адрамантаваць, зрабіць нанава і так далей. І таму шлюб гэта больш эканоміка. Гэта больш такая складаная сістэма розных полаваў, узроставых правіл, нормаў. І ўзнікае пытанне, як быць з каханнем. Тыя матэрыялы, якія ёсць, яны кажуць пра тое, што да, было, але пры гэтым на яго не заўсёды звярталі ўвагу, і гэта залежала ад эканамічнага стану бацькоў, напрыклад. Яны маглі даць дазвол на шлюбны працяг эмоцый кахання, а маглі забараніць. І мы маем шмат гісторый. Напрыклад, моя бабуля з маім дзядулей, якія пражылі 54 гады разам і жылі як кошка сабакай, яны да вяселля ніякіх пачуццяў адзін да аднаго, яны ведалі адзін аднаго, але там пачуццяў не было. У кожнага была нейкая свая ўласная пара, але бацькі так вырашылі, і яны павінны былі з гэтым рашэннем пагадзіцца, таму што бацькі кантралявалі маёмасць. І без бацькоў ты не атрымаеш нічога ў гэтым жыцці, і таму гэта быў такі вескі аргумент для ўсіх. Фізічнае, эстэтычнае задаваленне – гэта таксама вялікае пытанне.
працяг роду безумоўна, таму што без дзяцей сям'я, як эканамічная адзінка, пэўны момант пераставала функцыянаваць. Дзеці – гэта бесплатная рабочая сіла. Бесплатная умоўна, таму што іх трэба было адзяваць і карміць, і да 13 гадоў, узрост 13 гадоў – гэта канкрэтная праблема. То бок дзіцяці вялікае, патрабляе шмат рэсурсаў, а яшчэ не дапамагае да канца. І калі у сям'і 13, 12, 11 – гэта банкротства, канкрэтнае банкротства. Але калі перацягнуць, далей пачынаецца эканамічны ўзрост. Такая мікраэканоміка, і гэтыя рэчы падлічаныя для нашага рэгіёну. Як бы без дзяцей гэта было складана, і плюс сацыяльна табуявана. Людзі, у якіх не было дзяцей, гэта былі не проста людзі, якім не пашанцавала, а гэта былі людзі, якіх за нешта пакаралі. Хутчэй за ўсё за нейкія амаральныя праступкі раней. І гэта вельмі важна было. Яны не пра фізіялогію, а пра сацыяльны кантроль, уяўленне і гэтак далей. І гэта была, акрамя эканамічнай, яшчэ сацыяльная катастрофа. І вось сацыяльны кантроль – гэта вельмі і вельмі важна, таму што, па-першае, эротыка – гэта пра сваіх, а чужыя – гэта заўсёды нейкія уроды, таму што яны вычварэнцы, і ўсё, што яны робяць, гэта проста не так, як у нас. Гэта аўтаматычна. Чужых – гэта пачварына, гэта не такія, як мы. І адсюль розныя рэчы, напрыклад, вясельныя звычаі беспапоцтва старавераў на поўначы Беларусі, якія не мелі такога выразнага вясельнага абраду, як беларусы. То бок не было так, каб тыдзень гулялі там, потым ехалі туды, там запоены, заручены, там і розныя поклады і гэтак далей. Не, там было прасцей, значна, а калі шмат дзяцей, то там другім, трэцім, пятым ужо так увогуле нічога не рабілі. Беларусы гэта бачылі і разумелі вельмі проста. У іх няма вяселля. Раз няма вяселля, значыць няма чаго? Шлюбу. Раз няма шлюбу, значыць яны хто? Страшныя істоты, таму што ні хрысціяне, ні царквы, нічога і гэтак далей. І таму яны нешта такого кшталту, типа, ты, якія жывуць свальным грэхом, ім гэта і прыпісвалася. Проста таму, што не разумелі іншых традыцый, разумееце? Яны былі не такімі, а ніхто не некая талерантнасць, там, нейкіх, давайте станем на іх бок, давайте, там, проста фізічна не існавала, таму што людзі працавалі, цяжка жылі, і ім было не да гэтага. І вось гэтыя прыпісанні. І адсюль эратычнае уяўленне і правіла – гэта быў вельмі эфектыўны інструмент, з дапамогай якога можна было падзяляць свае і чужыя, свае такія нармальныя, тут робяць нармальныя рэчы, традыцыйныя, а гэтыя там проста кашмар, і можна яшчэ навыдумляць, ім прыпісаць, яны там у іх і на пузе рот, і яны ходзяць на адной нагі, а на другім канцы света яны ўвогуле на руках, і шмат чаго, як у Герадота калісьці там пісала. А па-другое, гэта яшчэ і стварэнне нормаў. Калі з дзіцячага ўзросту ім паказвалі, што правільна, што неправільна, і калі ты пачынаў парушаць, то табе ай-яй-яй-яй-яй-яй паказвалі. І гэта такі моцны сацыяльны кантроль, які, дарэчы, мне вельмі даспадобы. Група Ляпіс Трубецкі ў адным з сваіх альбомаў такога перыяду, типа там «Капітал» і гэтак далей, яны там пелі пра вяскоўца, які вырваўся з вёскі ў горад і пісае ў пад'ездзе. То бок ён вырваўся з сацыяльнага кантролю. Там нельга, а тут такога няма, ён не бачыць, і тады можна рабіць, што хочаш. Такі, ломка сацыяльных механізмаў. Гэта таксама пра такія рэчы. Пра сацыяльны кантроль. Не толькі пра пачуцце, не толькі пра каханне, а яшчэ і пра важны механізм сацыяльнага кантролю. Рабі так, як і ўсе. Рабі так, як астатнія. А эмоцыі, каханне, гэта потым будзеш пець, плакаць там разам зімнімі доўгімі вечарамі за станком.
жанчыны ці за кудзеллю разам сядаюць, пяюць вось гэтыя жаночыя песні о лёсе. Кахала аднаго, выйшла за іншага, выхожу, бачу бярозкі, вспоминаю і плачу. І так, 38 прыпеваў і 49 куплетаў, як бы, калі ласка. Хаця гэта фальклор, ён мог і перабольшваць, безумоўна. Безумоўна. Уся эратычная культура, яна мэтанакіравана, скончвалася шлюбам, нараджэннем дзяцей і шлюбнымі практыкамі, радзіннымі абрядамі, сямейнымі і гэтак далей. То бок, у вясковай культуры цэнтрам сацыяльных адносінаў станавілася сям'я як эканамічная адзінка. Адзін мужик не мог трымаць гаспадарку, таму што ён не мог парвацца, яму трэба было і пахаць, і касіць, а нехта павінен быў даіць, карміць і гэтак далей. Ён не мог сам нарадзіць дзіцяці, яму патрэбна была жанчына. А жанчына рабіла, то бок, вось гэты полавы падзел працы. Была мужчынская праца і жаночая праца. Чалавечая праца, да, і бабская праца. Слова баба в традыцыйнай культуры гэта не абраза. Баба гэта, жанчына. У розных яе варыяцыях. Баба, бабе, і бабы, і шмат яшчэ чаго. Адсюль вось гэтыя рэчы. І таму ўсё і эратычнае ў тым ліку, і іншыя варыяцыі выхавання, яны былі накіраваны, каб выхаваць добрага мужа, добрую жонку, якія потым разам будуць далей жыць, працаваць, нараджаць дзяцей і працягваць эканоміку далей. Адсюль і змова хутчэй дамінавала больш, чым эмоцыі. Калі кожны там шукаў сабе роўню ці там пабагацей і штосьці яшчэ, і таму эмоцыі часцяком уваходзілі ў супярэчлівасць з планамі бацькоў. З узростамі ўсё таксама даволі гібка, хоць так фармальна гаворка ідзе пра 17-18 гадоў для дзяўчыны, 18-19 гадоў для хлапца, але там ёсць варыяцыі, там далей мы яшчэ пакажам, але тут знакамітае гэта 23 замуж бягі, а 25 ўсё, на лаву сядь. Усё, позна. Ужо, узрост цікавасці на рынку нявест страчаны. І шматдзетнасць як пэўная мэта вось гэтага эратызму, які быў заўсёды накіраваны, і адсюль на вяселлях там вось гэтыя знакамітыя пры падарунках розныя лозунгі і пажаданні. Я дарю жонцы коробку запалак, каб мужик даваў многа, і так далей. Мы да гэтага яшчэ дойдзем. Калі казаць пра вось гэтую эратычнасць, то умоўна, абсалютна умоўна, але каб проста было зразумела, як гэта можна візуалізаваць. Падзяліць на такіх 3, і 4 умоўна такі невядомы. Гэта маладзёвыя групы людзей, якія яшчэ не ўступілі ў шлюб. Такія ад тінейджераў да ўжо нявест і жаніхоў. Вось гэта такі важны перыяд такой эратычнай сацыялізацыі, акультурацыі. Як лічуць даследчыкі, ён быў найбольш непразрысты, і там была вялікая сімвалічнасць і семантычнасць, і з фальклору гэта відаць, найменш пахабнасці і адкрытага прамаўлення сексуальнасці і эратызму. Усё праз сімволіку, але гэта дае нам толькі фальклор. Яшчэ раз падкрэсліваю, але фальклор гэта даволі такі
складаная крыніца, таму што гэта песні, жарты, загадкі, нейкія сцэнарыі, і яны як могуць адпавядаць рэчаіснасці, так і не да канца быць, таму што гэта магло перадавацца, проста развівацца як асобная крэатыўная прастора. Другі этап – гэта такое смерць, сімвалічная смерць моладзі і ператварэння ў дарослага чалавека, вяселля. То бок пасля вяселля, нават сімвалічна, там паказваюць, дзяўчына расплятае косы, пераадзяваецца ў новыя віды адзення, новыя патрэбы, новыя мадэлі паводзінаў. Усё, вяселле скончвае вольнасць, маладосць, і пачынаецца дарослае жыццё людзей, якія ўжо маюць абавязкі, прычым ужо іншага плана. І зразумела, што вяселле – гэта першы пачатак сямейнага жыцця, і ён напоўнен такім як бы эратызмам, накіраваным на нараджэнне дзяцей, на падтрыманне вось гэтага фізічных функцый жанчыны і мужчыны падчас сексуальных адносінаў. Каб яна была прыгожая, каб у яе ўсё там было добра, каб у яго там фізічна ўсё было нармальна, каб ён мог таксама там доўга, шмат, моцны, ўсё працавала і гэтак далей. Каб шмат было дзяцей, адразу фактычна, вось там, каб праз 9 месяцаў ўжо нарадзіліся там і бла-бла-бла-бла-бла. Дарослае сямейнае жыццё самае цікавае у тым сэнсе, што гэта амаль такі адзіны этап, дзе публічна рэпрэзентуецца і прамаўляецца ўся сексуальнасць, эратызм, пры гэтым, што, як ні парадаксальна, ён такі фантазійна багаты, але ў сацыяльных нормах заўсёды існавалі патрэбы саромлівасці, цнатлівасці, вернасцю мужу жонкі і гэтак далей. Але ўся, напрыклад, радзінная і звязана з яе абраднасць, яна на паўніцу запісаная такімі фантазіямі, там, асабліва пра кумоў, мы яшчэ будзем потым, да, кум і кума, так там у песнях гэта, як бы гэтыя гераіні германскай і амерыканскай кінаіндустрыі як бы без праблем. Пры тым, што насамрэч існавала абсалютнае табу паміж адносінамі паміж кумом і кумой. Гэта было проста немагчыма. Але гэта прамаўлялася, і гэта найбольш пахабная гэты ўзровень, дзе ўжо не сароміліся нічога. І апошні такі падэтап яго можна, гэта гэты састарэлыя жанчыны, яны актыўна ўдзельнічалі ва ўсіх гэтых абрадах, былі найбольш гаворкія, публічныя і шчыра адкрытыя. І пры тым, што як бы гэта адкрытасць і інтэрвенцыі, гэтыя публічныя гэтых фантазій, яны нейкім чынам суадносіліся з рэальнай скромнасцю і такую, як бы, бо ўсе былі адзін у аднаго на вачах. Невялікія вёскі, нават калі там жыло 500 ці 1000 чалавек, гэта ўсё роўна ўсе былі разам і бачылі адзін аднаго. Ніякіх там варыянтаў не было. Групы ўзроставыя, гэтыя дэмаграфічныя кагорты, яны былі невялікі. У вёскі з 1000 чалавек кагорта шлюбная, яна добра, калі магла быць там 50 чалавек. Это значит 25 хлапцоў умоўна і 25 дзяўчын. То бок, все адзін аднаго бачылі, ведалі, і ўсе гэтыя фантазіі, гэта была такая гульня, вельмі важная. Вельмі важная, таму што гэта была гульня вось гэтых для гэтых. Гэтыя гуляліся, гэтыя слухалі. Вось механізмы перадачы. Гэтыя фантазіравалі, а гэтыя верылі. І потым узнікалі праблемы. Хутчэй за ўсё. На вось гэтым першым узроўні
упершыню ўзнікае вось гэты падзел, калі дзеці дарасталі там да 4, умоўна 6 гадоў, з'яўляліся выразныя маркеры полавыя, да? Мальчыкі пачыналі адзявацца як мальчыкі, дзяўчынкі як дзяўчынкі. Ужо больш складана, не проста там кашулька і ты бегаеш басанож. Прычым басанож усе хадзілі, маецца на ўвазе, што гэта быў проста іншы варыянт. І пачынаецца падзел на мужчынскае, жаночае, дзе хлапцы дапамагалі бацькам, бацьку, да? І усваивалі гэтую мужчынскую працу, а дзяўчынкі маці і усваивалі і заасваивалі ўсе гэтыя жаночыя там, што правільна рабіць, як лікаваць, выхоўваць і гэтак далей. І яшчэ дапамагалі друг друга выхоўваць. Такая гэта, як гэта школа, ланкастерская школа. Калі старэйшыя выхоўваюць маладзейшых і перадаюць ім яшчэ гэты вопыт паралельны. І адсюль там не ўзнікала такіх праблем. Я не хочу касіць, я не пойду там корову пасвіць. Не ідзі, не еш, не хочаш рабіць, не хочаш есці. А зараз, да, там, вучыся, доченька, сынок, трэба працаваць, можа, ты мне дапаможаш, я буду табе плаціць за дапамогу. Не, сорі, мне і так добра, я пагуляю. Там такого не было. Адсюль часцяком усплываюць, на мой погляд, такія не зусім дарэчныя, што этнапедагогіка настолькі эфектыўна, і зараз можна выкарыстаць этнапедагогіку, вось гэтыя традыцыі, як выхоўвалі дзяцей тады, і мы зараз можам навучыцца таксама так выхоўваць. Каб так выхоўваць, трэба есці вельмі простую ежу і працаваць цэлымі днямі. І варыянтаў нет. Знакаміты гэты міф «Хадземце буракі есці». Да? Мы не будзем есці буракі кожны дзень. Не будзеце, добра, замок повесілі і зышлі. Вечарам бацькі домой прыходзяць, дзеці сядзяць. «Папа, мама, хадземце буракі есці». Дзень не паеў і ўсё. Вельмі эфектыўная этнапедагогіка. Але яна зараз не працуе. Права чалавека, ювенальная юстыцыя, нашы ўяўленні пра тое, як павінны быць адносіны паміж бацькамі і дзяцьмі, і гэта перастае працаваць да канца. Фіксаванасць на фізіялогіі, яна была заўсёды. То бок такая біялагізацыя, яна прысутнічала паўсюль у гэтай культуры. Пачынаючы з родаў, да, там дзяўчынку прымалі на бацькоўскую адзежу, напрыклад, на нагавіцы, штаны, каб яна была больш прыгожая і каб знайшла сабе добрага мужа, а хлапца наадварот, на жаночую сарочку, пупавіну там адрызалі, прычым былі вельмі распаўсюджаныя ўяўленні, што калі на 3 пальцы, то так добра, а калі менш, то тады у хлопчыка будзе не вельмі длінны, а у дзяўчыны будзе там па розных варыяцыях, ці яна будзе занадта пачуццёвая, і тады будзе не тым займацца. Ці наадварот, не вельмі пачуццёвая, тады мужу будзе не вельмі прыемна ўжо ў сямейным шлюбным жыцці. Уяўленні пра тое, што такое ранняя і позняя даросласць, напрыклад, не вельмі сацыяльна адабралася ранняе біялагічнае развіццё. Напрыклад, дзяўчына, калі дзяўчынкі, і гэта парадаксальна, да? Бо мы зараз усе ведаем, што дзяўчынкі фізіялагічна вырастаюць хутчэй, чым хлапцы. Але вось лічылася, што калі менавіта знешняе праяўленне сексуальнасці, вялікія грудзі, шырокія бёдры, высокасць, прыгожасць, яна з'яўлялася раней, чым агульна было прынята, гэта лічылася не вельмі добра, і што хутчэй за ўсё дзяўчынка не дачакаецца вяселля і шлюбу, а пачне шукаць сабе хлапцоў раней. І розныя уяўленні пра тое, якія аптымальныя біялагічныя і разумовыя патрабаванні да гэтага шлюбнага ўзросту. Дзеўка лічылася зрэлай, калі каса да пояса дарасла, яшчэ жанілка не адрасла ў хлопца, што яго жаніць, калі ў яго са сракі ваніць. Гэта
Гэта гаворка ідзе пра тое, калі яшчэ малады, ужо вырас фізічна хлопец, але яшчэ разумова не да канца, і ён не адпавядаў уяўленням дарослага мужчыны. Вёў сябе як дзіцяці яшчэ пры гэтым. Да? Вырас вялікі, а быў як дзіцяці. Ну і шмат варыяцый з мужчынамі звязаныя пра тое, што ты не можаш добра касіць, ты не можаш папасці сякерай ў одно і тое ж месца, калі рубіў, ці каменьчыкам, ці нечым іншым, гэта значыць, у цябе не вырасла жанілка. Вось гэта, такая жанілка была, хутчэй за ўсё, нейкая фізічная, да? Па цэнтру, з цэнтрам вагі ці штосьці. І гэта да сённяшняга часу. Калі ты малатком не пападаеш па цвіку, табе кажуць, што жанілка яшчэ не вырасла до канца. Плюс, калі ты косіш і астаюцца чубы з травой, гэта значыць, што ты косіш як малады, і тады можна вось гэтыя чубы прывязаць. Значыць, яшчэ не вырасла, таму што ў таго, у каго вырасла, ўжо не патрэбна нічога там прывязваць, адцягваць, і ён косіць добра, роўна, настоящий ўжо дарослы мужчына. І такіх прымавак розных назіранняў, іх існавала неверагодная колькасць. І гэта такія уяўленні аб норме, аб правілах, якія давалі магчымасць зразумець аб тым, што чалавек дасягнуў шлюбнага ўзросту, окей, все, можна з гэтым нешта рабіць. І вось на гэтым перыядзе вялікае значэнне набывалася вось гэтай семантыкі. Каса, бярозка, каліна, вішня, налілася маладая наша вішня, і адсюль вось гэтыя, якія дайшлі да сённяшняга часу. Там бяжала ваша лісічка, ішоў наш паляўнічы, і гэтак далей. Вось гэта такія метафары, вобразы скрытага вось гэтага эратычнага сталення. Цяпер буду жаніцеся, на тычыне хмель развіўся, на немцы ўжо ячмень наліўся. То бок, все у самым саку, все выросла, все налілася, можна з гэтым ўжо нешта рабіць. І адсюль на гэтым узросце, на гэтым этапе гульні становяцца вельмі важным элементам, якія выхоўвалі вось гэта сексуальнае выхаванне з аднаго боку, а з іншага стварэнне ўстойлівых пар. Вось гэтыя невялікія лакальныя супольнасці, невялікія шлюбныя кагорты, і трэба было, не было часу шукаць, хадзіць, вось там мы 5 гадоў сустракаліся, чыталі сціхі адзін аднаму, хадзілі ў начныя клубы, потым не тое, нешта не то. З'ехаліся, пажылі 3 дні, не сышліся. А там, наадварот, все, час прыйшоў, там людзі працавалі, і вольнага часу было малавата. Не значыць, што яго не было, не трэба там перабольшваць, але вось гэта актуальнае пытанне, гэта стварэнне ўстойлівых пар, якія ператвараюцца потым у шлюб. Гэта вельмі важна. Не было такога часу і такіх сітуацый, дзе ты там выбіраў, хадзіў, гуляў, там нешта рабіў. І вось сам соцыум ствараў такія сацыяльныя інстытуты ўстойлівыя, якія дапамагалі. Дарослыя людзі разумелі гэтую праблему. Яны самі праз яе прахадзілі, і яны дапамагалі, стваралі сітуацыі, пры якіх гэтыя пары знаходзілі адзін аднаго. І гэта рабілася яшчэ раз падкрэсліваю, пры умове, што фармальна шмат што было забаронена. Пагэтаму фармальна і знешне гэтага зрабіць было немагчыма. І тады ствараліся такія інстытуты сацыяльныя, дзе гэта дазвалялася. Праз гульню, праз нейкія такія рэчы, мы не бачым, такі сакрэт полішынеля. Але гэта было фармальна дазволена толькі ў пэўных сітуацыях, вось у гэтых гульнях. А ў рэальнасці не. Таму што гэта парушала ўсе ўяўленні. Адна з самых знакамітых такіх гульняў – гэта жаніцьба
Цярэшкі, якая да сённяшняга часу, вось там у правым верхнім углу я знайшоў нейкі фотаздымак, гэта я такі яшчэ маладзейшы быў і прысутнічаў на адной такой у Лепельскім раёне гульне, каб паглядзець, як гэта насамрэч уяўлялася. Гэта такая маладзёвая гульня з эратычным падтэкстам, якая рабілась толькі познімі вечарамі, толькі зімой, гэта калядныя такія рэчы. І менавіта жаніцьба цярэшкі, яна лакалізуецца па крывічскіх палачанах. Вось гэта такая дзіўная рэч. Вось з тых часоў ці не з тых, гэта вялікае пытанне. Па ўсей тэрыторыі Беларусі былі іншыя варыяцыі, падобныя, але збольшага яны там пазнікалі, але былі вядомыя там. І проста як гульбішчы і там нейкія яшчэ варыяцыі, але вось менавіта жаніцьба цярэшкі, самая яна знакамітая, яна была вось, там Мядзельшчына максімальна ўніз запускалася, а так это ўсё Лепель, Лепельшчына, і суседняя Полачына, суседні раён. Бацькі не толькі былі не супраць, а часцяком прымушалі ў гэтым удзельнічаць, таму што якраз гэта была гульня, якая была накіравана на стварэнне такіх пар, якія прыводзілі да шлюбу. І палявыя доследы і фактура паказвае, што часцяком хапала адной такой гульні, што жанчыны ва ўзросце казалі: я толькі аднойчы была, пазнаёмілася з хлопцам, а праз паўгады мы ўжо і згулялі вяселле. То бок функцыя была выкананая. Першапачаткова лічыцца, што здымала моладзь карчму, гэта было не ў хаце, ці здымалі ў адзінокіх ужо дарослых, моцна дарослых, бабуля і дзедулі, пры тым, што ў гэтай гульне галоўныя героі, такія фронтмены вядучыя, гэта якраз дзед і баба. Яны якраз кіруюць, водзяць гэта ўсё. І ў пэўным сэнсе гэтым яны зараблялі. То бок хлопцы скідываліся грашыма, прыносілі пітво, калі гэта ў хаце было. Дзяўчынкі прыносілі пачастункі нейкія. Гэта гульня магла цягнуцца некалькі дзён, напрыклад. То бок яны ішлі дамоў, потым зноў прыходзілі. Вось людзі, моладзь падпівала трохі, каб сняць такія некаторыя маральныя. І вось гэтай баба і дзед, там былі розныя варыяцыі. Ці выбіралі пары, як ім там казалася, людзі ж бачылі, што робіцца ў вёскі, і хто на каго кідаў вока. І таму, маглі цягнуць фанты. То бок, закідываліся імёны, і тады хоба выцягваў хто каго выпадкам. І адмовіцца было нельга. Увогуле існавала, дарэчы, пры танцах у той эпохі, калі хлапец запрашаў дзяўчыну, яе нельга было адмовіцца. Гэта была страшная пагарда такая. І вось гэтая кагорта маладых людзей магла з-за вось гэтых адмоваў нават на пэўны час выгнаць, выжуціць дзяўчыну ці хлапца, калі гэта ўжо датычылася пахабных абразаў, напрыклад. Бо сэнс яшчэ быў такі, што выбіраліся гэтыя пары, і гэтыя пары рабілі розныя заданні, і пры гэтым у першапачатковым сэнсе яны павінны былі заўсёды пець. І гэта былі такія жартоўныя песні, падколкі, на якія ты павінен быў хутка рэагаваць, такі як рэп-батл. Зразумела, што там быў набор песен, якія ўсе ведалі, і ты там проста нейкія словы, імёны перастаўляеш, але там галоўна было рэагаваць на гэта, каб паказаць, які ты там статны, вясёлы, умееш, хоба. І ёсць зафіксаваныя выпадкі апісаныя, што, напрыклад, хлопец было яго дрэнна са слухам трохі, і ён не так хутка рэагаваў у пары на песню, не даслухваў. Былі праблемы. І дзяўчына пажартавала, і яе прямо адтуль вывелі. Гэта там сведкі апісвалі, і пэўны час
Яе не запрашалі, ей было забаронена хадзіць на розныя танцы, вячоркі. І ну, гэта быў такі механізм кантролю за гэтым усім. З цярэшкай ўсё самае складанае. Да сённяшняга часу да канца не зразумела, хто гэта ці што гэта. Это такая выява складаная. Там ёсць вёскі, якія называюцца цярэшкі ў Беларусі. Ёсць там ідэі пра то, што гэта звязана з літоўскімі паганскімі ўяўленнямі, што быў там ну, ці бог, ці істота, якая калісьці была абаронцай маладых людзей там, ну, але да канца гэта не вынайдзена. Ну і самае знакамітае, вось гэта цярэшка чаху-чаху, што ў цябе ў мяху, і шпілечкі, іголачкі, залатыя персцёначкі, ёлачкі ды палачкі, дзецкія забавачкі. Як бы з мехам все понятно, як бы мех гэта жаноцкае начало, а распороты мех гэта як бы ўжо адсутнасць цнатлівасці, распароўся мех і на бацьку грэх. Прычым ну, адсутнасць цнатлівасці перадусім гэта праблема бацькоў. Гэта значыць, што бацькі дрэнна выхавалі, бацькі самі не вельмі добрыя, і гэта перахадзіла з маральных на эканамічныя. То бок дрэннае выхаванне, дрэнныя гаспадары і пашло-паехала. І гэта складаныя праблемы. Бо цнатлівасць гэта не проста факт. Гэта было штосьці больш складанае. І ад нецнатлівай дзяўчыны ці ад нецнатлівага хлапца, напрыклад, у будучым маглі паміраць жывёлы хатнія. Гаспадарка не вялася, не расце какос, там, ну і там шмат яшчэ чаго такога. І гэта, ну, гэта былі такія важныя забабоны. Але іх умелі абыходзіць. Шпілечкі, іголачкі, ўсё працягнутае, тут усё па Фрэйду, а залатыя персцёначкі, як бы, ну, тое самае, ўсё па Фрэйду. Ёлачка, гэта ўвогуле елка, гэта мужчынская ёлка з шышкамі, ну, тут як бы шла дзяўчына, упала, напаролася на ёлку, ну і ўсё там. І далей дзецкія забавачкі пачынаюцца. Гэта абсалютна. І ёлка заўсёды. Калі адюльтэр, то хутчэй за ўсё дзесьці пад ёлачкай. Прычым лягла ў поле, лягла пад ёлачку, ну, удакладненне. Лягла ў поле, лягла пад ёлачку. Там з міколачкай. Ну і пашло-паехала. А дзе ў полі пад ёлачкай? Але вось гэта быў такі вельмі важная метафора такая. Калі ўжо пад ёлачкай, то ўжо ўсё зразумела. Хвартух, адсюль, да, замужняя жанчына павінна была насіць абавязкова гэты фартух. І я памятаю сваю бабулю, якая, ну, я ніколі не бачыў бабулю без фартуха. Ну, толькі калі яна лажылася спаць і была толькі ў сарочцы. А так, хвартух заўсёды. І адсюль пайду я кароў даіць, за мной жа бык бяжыць, каб цябе каршун задраў, як ты мне хвартук парваў. Парваць хвартук – гэта страціць цнатлівасць. Это, ну, абсалютна. А адсюль хвартух – гэта такая, ну, элемент жаночасці, шлюбнасці, замужнасці і такой маральнасці, абавязковасці, сямейнасці, ну і весь там гэты сінанімічны рад усяго гэтага. Шмат песен зафіксавана, прычым абсалютная большасць інфармантаў, якія пелі песні этнографам, гэта жанчыны. Таму збольшага наша сучаснае ўяўленне пра жаніцьбу цярэшкі – гэта ўяўленне жанчын. Дзяўчыны, якія ў гэтым удзельнічалі. Мужчынскіх вельмі мала апісанняў. Ну, увогуле, мужчыну цяжэй. Там, я працую, да ідзіце. Ну і сярэдняя працягласць жыцця мужчыны, яно і да сённяшняга часу страшэнная, а там яшчэ 20-30 год таму назад, там 60 гадоў. Ну і там, калі 80-90-гадовых бабуляк можна было распытаць, то 80-90-гадовых мужчын, ну, практычна не было. Ну, фізічна не існавала, і таму гэтыя рэчы мы маем праз вось гэтыя уяўленні. Паіць коніка ў вядры, гэта як бы... Увогуле, паіць каня – гэта такая цікавая. Гэта і папісаць
пойду подвяжу коня, попаю коня. І до сьогоднішнього часу шмат хто з мужчинаў, каже, пойду коня подвяжу. Вось такая устойлівая. І, акрамя гэтага, гэта палавы акт. Дзеўка-дзявіца, напаі майго коня. Ці не будзеш ты моя, я не буду паіць, і будзе мяне татка біць. Вось, ну там ёсць варыяцыі. Як бы попаю і пайду да бацькі плакаць, што попаіла коня, і хвартук мокры. Хвартук мокры. Вось таксама такі варыяцыі. Гэта ўжо больш з купальнем звязана. Пра мокрыя хвартучкі пасля, калі кідала, значыць, гэты самы, як ён называецца? Вяночак бросаю, і хвартук намакае. Вянок – гэта таксама цнатлівасць. Бросаць вянок – гэта як бы... І калі проста бросіла, яшчэ нічога, а калі ўжо і хвартук намачыўся, то ўжо там все зразумела. Лавіць рыбку таксама такое дзіўна. З аднаго боку можна рыбку лавіць, і потым з'есці рыбку, і яна трапечыцца ў жываце, а з другога лавіць рыбку – гэта абапісацца. Да, дзеці маленькія. То бок гэты вось, ну, маскуліннасць і фалічнасць вось гэтага, яно прапісваецца з дзяцінства. Тут ты такую ловіш рыбку, а потым ужо як падараслееш, уже будзеш трапятушку там праяўляць. І вось гэтае прамаўленне, яно стварала ілюзію вопыта сексуальнага. То бок людзі пра гэта маладыя на гульнях гаварылі і нейкім чынам знаёміліся, і хутчэй за ўсё у іх павінна была стварыцца сістэма ведаў пра тое, як далей. Інтэрнэта не было, і паглядзець гэта ў натуры ніхто не мог. Таму слухалі, пелі і... Ну і вось елка з шышкамі. Ці пад еллю спала, ці шышка упала. Шышка упала, ну таксама, да? Попадя пшанічку жала, упалі заначавала, упалі пад ёлкаю з маладым міколкаю. Ну і так далее. Попадя гэта, ну, таксама адзін з варыянтаў. Там поп, святар, попадя, святая жанчына. І пачынаецца з цнатлівасці, святасці, а потым пад елкай, з міколкай і ўсё. То бок весь такі набор сімвалаў. Што было і да чаго прыйшло. І гэта такія нормы. Што трэба рабіць, чаго не трэба рабіць, і як гэта працуе. Але гэта, яшчэ раз падкрэсліваю, нашы трансфармацыі, уяўленняў, выцягнутыя з фальклору. Разумею, да? Што магло быць, ну, крыху інакш. Крыху інакш. Ну, каб не было такога ілжывага уяўлення пра вось гэтую цнатлівую аўтэнтычнасць, здаровую нацыянальную традыцыйнасць беларусаў, існавала традыцыя падначовак. Мне гэта доўга ў галаве карпела, і я вспомніў, дзе яшчэ са студэнцкіх часоў, і я знайшоў, ёсць такая, была амерыканская антропалагіня, антроположка, как правильно, антропалагіня, хутчэй, Маргарет Мід, якраз якая з'яўляецца культавай фігурай у амерыканскай сексуальнай адукацыі. Яна шмат чаго зрабіла для пераасэнсавання амерыканскім грамадствам сярэдзіны 20-го стагоддзя, уяўленняў пра нормы, сексуальнасць, як Кінсі і Мід. Вось, два чалавека. Яна апісвала Новую Гвінею, і там яна апісвала абряд маітотала. Калі ноччу хлапец мог зайсці ціханька ў хіжыну да маладой дзяўчыны, і бацькі не прачыналіся, нават калі прачнуліся, не мелі права прачынацца. Калі ён ціхонька ноччу да яе хадзіў. Магла падаць голас толькі сама дзяўчына. Калі дзяўчына голас не падавала, то бок яна пагаджалася на прыход гасця начнога, то бацькі спалі і не падымалі ніякага. Гэта называлася маітотала. У пэўным сэнсе такога варыянта традыцыі падначовак. Калі ўжо пара, ці не заўсёды гэта была пара, калі дзяўчына прымала ў хаце хлапца, і яны маглі там ці на парозе ўваходзе, ці ў каморы пры хаце.
лажыліся начаваць разам з хлапцом, і пэўныя вольнасці яму можна было дазволіць. Ну, гэта был такі варыянт у фармальна строгай прасторы знайсці нейкія інстытуцыянальныя магчымасці. Ну, як гэта, па-першае, знайсці вопыт у тым, дзе у іншых варыяцыях проста яго фізічна не было, а па-другое, знайсці сабе фізічна прыемнага чалавека, пару, да? Не на вяселле ў першую брачную ноч, знаёміцца, так, баха, а ўсё яно непрыемна пахне, там нешта яшчэ, ўсё мы гэта ведаем. А пазнаёміцца з гэтым раней. І бацькі пра гэта ведалі, мала таго, у фальклоры там зафіксавана, што там і хлапцы маглі там і да адной, да другой, да трэцяй, і дзяўчыны маглі прымаць і аднаго, і другога, і трэцяга. І нават праз фальклор бачна, што маці маглі гэтым ганарыцца, што типа моя такая прыгожая, што да яе б'юцца і б'юцца, лезуць і лезуць у хату, такая яна яркая. Да? А маці не спала, ды ўсё чыста чула, мяне не сварыла, сама такая была. І вось вам, да, вось гэтыя аўтэнтычныя, моцныя. Але гэта быў інстытут вырашэння вось гэтай праблемы для маладых. Ну, бо памятаеце, дзе там было, што не было сексуальнасці? Вот тут. Слабае было ў іх. Там палавое пачуццё, вельмі слабае. Таму і хадзілі на падначоўкі. Адзін да аднаго, і гэта было вельмі важна. Так ці інакш, весь фальклор напоўнены праблемамі мужчынскай харобрасці, я гэта зрабіў, да, і жаночага адчування траўмы і віны. Прычым, віны хлапца нідзе не фіксуецца. Просто малайчынка і малайчынка. А вось дзяўчына, яна адказвала за гэта, яна кантралявала вось гэтую паенне коня. І ад яе залежала, вось, што будзе з лоўляй рыбкі. І калі яна лавіла трапятуху, то віна ўся ускладвалася на яе. Што датычыцца вось гэтых падначовак, то фальклор фіксуе, што маці, прычым маці менавіта, вось гэта падначоўкі, гэта кантралявалася неяк маці. Прамаўляецца пра тое, што маці папярэджвае, толькі ж ты акуратней, то бок гэта можа прывесці да праблем. І ёсць песні, дзе апісваецца, што гэта прыводзіла да праблем. І былі варыянты, то бок не заўсёды, я так разумею, гэта прыводзіла да шлюбу. Хлапцы маглі проста фізічна взяць і паехаць там на адпрацоўкі у Мінск, Санкт-Петербург, Вільню ці кудысьці яшчэ, проста з'ехаць ці што-небудзь яшчэ. Гэта была праблема дзяўчыны, але магло быць і вяселле, і тады ўжо не рабіўся такі поўны цыкл рытуала вяселля, таму што мы пра гэта яшчэ прагаворым, там зразумела было. Па поводу недасведчанасці я скажу, што сацыёлагі 90-х гадоў 20-го стагоддзя пасля распаду Савецкага Саюза фіксавалі па ўсім тэрыторыі. Расія, Беларусь, Украіна. Гэта даследавалася. Знакамітае славянскае традыцыйнае вяселле. Сёння вяселле, а праз 3 месяцы адведкі. Не праз 9, а праз 3. То бок, калі развалілася, сацыяльныя нормы разваліліся, людзі закінулі ўсё таму, што пачалі займацца там выжываннем і забыліся на маладых. Ніякага досведу, ніякіх кантрацэптываў, ці яны былі дарагія, ці іх проста фізічна там у нейкіх раённых гарадах, я пра вёскі ўвогуле не кажу, фізічна не існавала. І гэта ж феномен быў знакаміты. І сярэдні ўзрост уступлення ў шлюб быў 18-20 год тады. Гэта зараз мы пераехалі там у 27-28. І старарадзящае ў 90-х было 24 гады, афіцыйна медычны тэрмін, старарадзяще 24 гады.
Зараз у Беларусі афіцыйна 28. Але ўжо яго нават не выкарыстоўваюць так гінеколагі, якія займаюцца менавіта гэтым самым родамі. Гэты тэрмін проста па сабе. А гэта была класіка жанра. Што у тебя нема до 24 троих дзяцей ці двух? А як ты будзеш жыць? І да хлапцоў бумер, фильм мы все памятаем, да? До 25 ты павінен быў купіць кватэру, купіць бумер і памерці паспець. Потым тебе забівалі. Класічная кар'ера бандіта. То бок, усё не 100 гадоў, як у Байдена і Трампа, да, а 25. Ты павінен усё паспець зрабіць за 25 гадоў. Усё зрабіць і памерці і на алею славы там у якім-небудзь Новосібірскі ці Маскве тебя пакладуць. Таму пра тое, што не ведалі і тады не ведалі таксама. Гэта была крыху іншая сітуацыя. Гаворка была не пра веданне, а пра іншую культурную мадэль. Проста фізічная іншая культурная мадэль проста. Якая па-іншаму будавалася, іншы быў свет. І гэтыя традыцыі імі карысталіся, і канфузы узнікалі, безумоўна. Але ў пэўным сэнсе і сама жаніцьба цярэшкі, і традыцыя падначовак, і іншыя там варыяцыі, ці пакупалі там і шмат чаго яшчэ, гэта так раз такія інстытуцыянальныя такія палянкі, дзе моладзі нешта дазвалялася, таму што ў іншых момантах гэта было проста табуявана, заказана, і гэта парушала ўжо існаванне самой супольнасці па ўсіх параметрах. Тут мы разамнемся. Для моладзі было важна і вывучэнне, і таму яе супраць моладзі выкарыстоўваліся загадкі, якія іх абучалі і правакавалі. Заўсёды. Увогуле, традыцыйная культура – гэта і культура правакацыі. Калі хто меў досвед жыцця там з бабулямі, дзедулямі, той павінен быў назіраць сітуацыі, калі усіх новых, усе сітуацыі вялікіх калектываў, там заўсёды ёсць групы мужчын і жанчын, якія пікіруюцца паміж сабой, правакуюць адзін аднаго. Гэта прастора выбудовы нормы. Праз гэтае пікіраванне да людзей, да ўсіх даводзілася, што правільна, а што неправільна. То бок, калі ты рабіў нешта неправільна, цябе групай булілі актыўна, і ты разумеў, што гэтага рабіць не трэба. І гэта была такая складаная рэч, і ты павінен быў заўсёды быць на чаку. Заўсёды цябе маглі там усюды падкалоць з гэтым. І давайте пагуляем. Прыбег хвілька, забіў шпільку, а хвілька, хорошая твоя шпілька. Прыбягай паскарэй, забівай пакрапчэй. Што гэта? Нагадваю, што шпілька, гэта абсалютны фалічны сімвол. І забіць шпільку, зразумела, аб чым ідзе гаворка. Правда? Гэта маслабойка. Масла збіваць. Усе сексуальныя эратычныя загадкі, яны маюць яўны эратычны кантэкст, але адказы ніколі не звязаны з эротыкай. Гэта накіравана на гэта кантроль сацыяльны, гэта праз смеха-эратычны інструментарый. Наступнае. Па 4 і па 5 залупіўшыся вісяць. Гэта арэшкі. Арэшкі лясныя. Арэхі, яны, калі вы памятаеце, калі ён вырастае, у яго такая зялёная такая скурка, яна как это правильно сказаць, залупаецца. Выкарыстоўвае тэрмін. А народ гэта ўсё падсекаў. Ён гэта на ўсё звяртаў, таму што традыцыйная культура, яна насіла выразны экалагічны характар. Людзі жылі ў прыродзе і карысталіся прыродай. Усё, што рабілася з дрэва, лекі былі, ніякіх аптэк, фізічна, якая аптэка? Што назапасілі, ведалі нейкія траўкі, пілі, палілі, не ведаю, што там рабілі з імі.
Каб не дедова качалка, сохла б бабина мочалка. Ну, каб просто хутчэй было, гэты калодзеж цапель. Як бы, калі качалка, гэта вось гэтая штука, ну і все, што з гэтым звязана. Да пытання пра непахабнасць беларускага народа. Стаіць поп на масту, крычыць гвалт, абасцу. Это, ну, сорі, я цытаты выкарыстоўваю. Што гэта? Радыо. Яку радыё? Ну, а пры чым здесь, пардон? Ну, як бы, гэта самавар. Ён пачынае кіпець, як бы, і можна абліцца кіпнем. Як бы, ну, і калі ў зіму мужчыны хадзілі паіць каня, то бок, ну, гэта было падобна на кіпень. Як бы, ну, і вось гэтыя аналогіі, яны ляжалі. Стаіць карова, дзірка гатова, прыйшоў бык, у дзірку тырк. Ну? Ну? Ну, зразумела, але на ўсялякі выпадак не, да? Ну, ключ і замок. Прычым, калі браць замок у царкву за пазуху, то гэта прыводзіла да таго, што ты рабілася прыгажэйшай, у сябе там усё, што патрэбна, адрастала, а што не патрэбна, ссыхала. І як бы жаніх цябе потым мог моцна кахаць. Гэта як бы такія варыяцыі. Увогуле там эратычных... Ну, то бок там схуднець, там такія варыяцыі. Хаця нашы ўяўленні пра схудласць, мы сёння ўжо казалі, да, такое вары кашу не густую, а жыдзенькую. Бяры дзеўку не худую, а сыценькую. Вось. А мы зараз усе тут змагаемся. Ну, дарэчы, калі казаць пра загадкі, то нават змена гістарычных умоваў не змяніла практыку эратычных падтэкстаў, і з савецкім часам, ну, загадкі не зніклі, а там і Хрушчоў, і Сталін, і Гарбачоў, там і шмат чаго. І знакаміта, я заўсёды люблю прывадзіць, можа, ўжо і хто ведае. Спередзі па блату, ззадзі хоць каму. Дзеўкі любяць стоя, а хлопцы на хаду. Ага. Ну-ка, фантазію выключаем. Выключаем. А ўспамінаем, на што гэта магло быць падобным. Спераду па блату, а ззадзі хоць каму. Дзеўкі любяць стоя, а хлопцы на хаду. Грузавы аўтамабіль у калгасе. У кабіну па блату, наверх у кузаў любы. Дзеўкі ў кіно заўсёды стаялі, там і пелі песні, а хлопцы запрыгвалі на хаду. І, ну, вельмі-вельмі шмат. І праз вось гэтыя розныя загадкі і прыпеўкі, увогуле такі малы жанр фальклорны, можна было нават топасы вывучаць. То бок, ну, геаграфію. А на Лепельском мосту тра-ля-ля-ля-ля-лю, лю-лю-лю-лю-лю, лю-лю-лю-лю-лю. Ну, там на мосту там заўсёды такія нельга паказваць. А там, а на Любаньскім мосту ля-ля-лю-лю-лю-лю. Или, напрыклад, вось гэты феномен, калісьці мяне дзед навучыў, я прыехаў домой малы і распавёў гэта сваёй маці, і доўга не мог зразумець, чаму я там суткі стаяў в углу. Па вуліцы шла баба здаравенная, за вугол мандой задзела, заравела бедная. Мяне дзед навучыў. Што гэта значыць? Гэта значыць бессэнсоўнасць нейкай справы. То бок, ну, калі тебе ці заставляюць ці нешта робіць, ты такі сядзіш і прагаварваеш вы гэта такім выразам, фіксуючы, што, ну, гэта, ну, незразумела, навошта робіцца. Шла баба ў зеліву, захацела, пачесала на вярбу і перахацела, неяк так. Гэта такі самы аналаг.
І такіх аналагаў неверагодна. Шла ў Зельву, шла ў Слуцак, шла і нешта рабіла. І вось гэта цэлы такі набор пра нейкія такія бессэнсоўныя рэчы з такім эратычным падтэкстам, типа, што тое, што ніколі ніхто не будзе рабіць, і тое, што навошта мы гэта ўсё робім. І гэта таксама была часткай вось гэтых важных выразаў. Ну, мы гэта выражым, безумоўна. Купальня не само по сабе, а купальня з благавешчаным, таму што паміж імі 9 месяцаў. Гэта вельмі важна. Гэта такая асаблівасць. Бо купальня таксама мела выразны эратычны падтэкст. Гэта начныя гулі, гэта прыганне разам парамі, гэта, значыць, усе гэтыя варыяцыі, а потым на благавешчанне нараджаліся дзеткі. І купалначка дачку біла, дзе ж ты, шельме, вянок дзела. Ну, як бы, зразумела, ці фартух мокры. Чаму, дзіцятка, у цябе фартух мокры, малайцы, бацюшка, купаліся, ды маім фартухам уціраліся. Ну, то бок, там нават іх шмат малайцоў было. Ну і благавешчанне, на вуліцы чабор гарыць, а ў дзевачкі жывот баліць, ой, жанішка, ратуй, ратуй, калыбельку гатуй, гатуй. Ну і пайшло-паехала. І яшчэ раз падкрэсліваю, што вінаватыя былі бацькі. Яны не выхавалі. Прычым там такія былі сацыяльныя вось гэтыя тлумачэнні, што позна аддавалі замуж, і дзяўчына проста не вытрымала. Каб яе раней аддалі, то ўсё было б окей. А так прырода сваё бярэ. Яна, І прычым, чаму позна аддавалі, заўсёды фіксавалася, што шкадавалі пасагу. Таму што трэба было за дзяўчыну даваць пасаг заўсёды. І гэта віна узвальвалася на бацькоў. Тут таксама цікавы вось варыянт. Хаця цягнула ўсё, і горкая доля была, безумоўна, у дзяўчыны, таму што дзеўка плача, сын маленькі, ворат рач паляціў, дзеўка плача, недзе дзець. Ну, то бок, гэта яе жыццё, і ўжо было складана. Гэта не значыць, што гэта інстытуцыялізацыя датычылася толькі гульняў ці нейкіх свят. У паўсядзённай жыцці эратызму ахапала вышэй галавы. Па-першае, беларусы былі эмацыйныя, хутчэй за ўсё гэтыя эмоцыі, яны ж не толькі праяўляліся ў пэўны момант. І адсюль у фальклоры, па крайней мере, так мы можам гэта рэканструяваць. Як у полі пасе дзеўка коні, прыйшоў да яе яка, уставіў дзеўку ракам. Ну, то бок, як бы не свята, не нейкія гульні, а проста банальная сітуацыя, і якая магла скончыцца, даволі так бы. Але хутчэй за ўсё гвалту ў адносінах да дзяўчыны са сваей супольнасці было немагчыма. А хутчэй за ўсё гвалт датычыўся чужых. І гэтыя чужыя выразна прапісваліся, хто гэта быў. Хутчэй за ўсё гэта былі такія прышлыя салдаты рознага кшталту. Там казакі, салдаты, маскальскае войска, гусары, уланы розныя. Такія як бы прыгожыя у форме, бо форма ж заўсёды красіць мужчыну, упрыгожвае. Прыгожыя жаўнеры, якія ўмелі размаўляць, і якія маглі падмануць і потым згвалтаваць гэтую дзяўчыну. І адна з самых вядомых гэтых палескіх песен, Галя, намовілі дзеўку з чорнымі брывамі, ды павялі яе цёмнымі лясамі, увязалі яе да сасны касамі, падпалілі сосну зверху з споду. І як бы падпаліць сасну, гэта значыць згвалтаваць. І зверху з споду таксама тут ўсё як бы зразумела. І гэта такая драматычная рэч. Драматычная. Таму што са сваімі толькі па згодзе. Я на вуліцы была, я видела Ясю. Хацеў мяне паваліць, а я не далась. Ну, то бок, гэта варыянт, калі ўсё скончылася цудоўна, а гэта калі згоды не было і як бы нічога не было. І адсюль вось гэтыя касіў Ясь канюшыну, паглядаў на дзяўчыну, гэта ўсё ж гэтыя песнярскія варыяцыі, метафор, якія яны выкарыстоўвалі. І гэта ўжо 20-е стагоддзе, другая палова, гэта ўжо выкарыстанне вось гэтых этнічных вобразаў у папулярнай культуры. Пошукі вось гэтага фолка, які быў тады трэндам па ўсім свеце. Хто там у гэтым самым? У Амерыцы тады ж гэта легенда, не ведаю, што песняроў хацелі аставіць у Амерыцы, каб яны там
зараблялі грошы, таму што іх фолк ён быў прям там да месяца. І гэта ўсё з адной крыніцы набывалася. А чужыя і небяспечныя гэта не толькі казакі, але яшчэ тыя, хто адрозніваўся ад земляробаў. То бок у кожнай вёскі заўсёды былі такія незвычайныя людзі, кавалі, напрыклад. Увогуле кавальства і кавалі яны былі там такія, традыцыйна ім прыпісвалі там розную чартаўшчыну. Чаму? Па-першае, там заўсёды агонь гарыць, там нешта стучыць, пахі рэзкія, сера ваняе, ўсё, чумазыя ходзяць. То бок пекла, 100%. А па-другое, гэта цуд. Ляжыць каля кузні гара руды, зямлі нейкая, вось гэтай. А потым нешта ўсю ноч там стучыць, гарыць бах-бах і прыносяць серп. Не цуд, безумоўна. Это мы зараз ужо разумеем. І адсюль, напрыклад, кавалі, гэта заўсёды. Маладыя кавалі дзяўчыначку панялі цераз рэчку, цераз мсхі, палажыўшы на мяхі. Кавалёў і шапавалаў трэба было таксама за імі глядзець і ведаць, што яны небяспечныя. Пра ідэалы прыгажосці мы ўжо часткова казалі. Пра працоўныя эквіваленты я ўжо не пісаў, што там трэба працавітая, каб была, там пра жанчыну, што каб рукі вялікія былі, каб моцная была, лыткі крэпкія, гэта каб працавала. Але там былі розныя тэндэнцыі. Адныя, што працы навучыцца і так цяжка, а прыгажосць, яна, калі ёсць, то ёсць. І адсюль там красная дзяўчына, чарнаброва, чорныя воласы, на лице белявая, і гэтак далей. А хлопцы вясёлыя, прыгожыя, багатыя. І вельмі шмат пра дрэнных, пра жанчын менш, таму што гэта жаноцкія песні ў большасці сваёй. І таму там менш пра дрэнныя якасці жанчын, а больш пра дрэнныя якасці мужчын. П'яніцы, ходзяць там налева, ні жывы, ні мёртвы, гэта значыць кволыя, то бок нейкі такі ні рыба, ні мяса, малыя, недарослыя, як у поле вецер, то бок не сядзіць дома, а вечна недзе там шляецца. І заўсёды пэўная пагарда, небяспека да сацыяльна дыстанцыяваных груп. Тых, якія не былі чужымі ў такім класічным выразе, але былі чужыя, таму што былі не свае, такія. Гэта, па-першае, дваране і мяшчане, і там адказак да рознага кшталту рэчаў даволі такіх не публічна абумоўленых. І наконт талерантнасці таксама даволі ўсё складана, таму што яўрэям і цыганам прыпісывалася шмат такога дрэннага, што лепей нават не ўзгадваць пра гэта. Таму што яны былі на вачах заўсёды. Цыгане, яўрэі жылі побач з беларусамі, а яўрэяў было шмат да 20-го стагоддзя. І яны выразна адрозніваліся. Усім адрозніваліся знешнім выглядам, рознымі рэчамі, нават альфактарна да іх прыпісваліся, што яны дрэнна пахнуць, там пархатыя, там і бла-бла-бла. І адсюль ім і прыпісвалася ўсё такое не вельмі добрае. І непрыгожыя яны, зразумела, былі, бо былі свойскія эталоны прыгажосці, такія распаўсюджаныя паўсюль. І адсюль да сённяшняга часу мы фізічна не пападаем пад галівудскія каноны прыгажосці, якія ствараліся васпамі, white anglo-saxon пратэстантамі. Вузкія бёдры, шырокія плечі, падбародкі, а мы хутчэй валасатыя там розныя, а мы хутчэй крыху іншыя. Антрапалагічна. І ўсё зараз папулярна. Раней прыйшоў на жаніцьбу цярэшкі, там пастаяў, памыкаўся і знайшоў сабе пару, а зараз павінен выглядаць, там не ведаю як хто. Зараз ужо там іх столькі, што не ведаеш і што рабіць. Усё праблемы з ідэаламі прыгажосці. Вяселле, вось гэты наступны перыяд. Вось якраз на ваше пытанне, калі была цяжарная, але рабілі вяселле, то не час маліцца, калі за пазухі валіцца, то бок рабіўся такі кароткі. То не заўсёды гэта было драматычна, то бок калі быў вінаваты, то былі і вяселлі такія.
хлопцы маглі пагаджацца і ўсё гэта працавала. Этапаў было шмат, але не ўсе былі эратычныя. На першых этапах, там, дзе дамаўляліся, там варыяцыя магла датычыцца эмоцый, пачуццяў, і дзяўчына магла вырашаць. У яе пыталіся, напрыклад, даеш згоду ці не, яна магла адмовіцца. Але калі ўжо пачыналіся запоіны, то бок запівалі дамовы, пасля гэтага разрыў дамоўленасці, гэта было ўжо нешта такое вельмі канфліктнае. Гэта была праблема, і ўжо гэта не парушалі. Адзін з важных этапаў гэта ў пачатку перад выездамі, перад пачаткам усіх рытуалаў, гэта благаславенне маладых, так званы пасад. Калі у доме жаніха садзілі на дзяжу, а ў доме невесту садзілі на дзяжу, калі яна цнатлівая была. І якраз Донар Запольскі ў сваім артыкуле пра вяселле апісвае такую гісторыю, што хлапец, бацькі кажуць, садзіся, і паедзем. А ён не садзіўся, а маліўся. Госці пачынаюць разумець, што нешта не тое адбываецца, бацька пачынае злавацца, а ён усё моліцца, становіцца на калені, моліцца, і тут як бы цудам пачынае біцца посуд у хаце. І гэта як бы сведчанне таго, што ён не цнатлівы, і ён не можа сесці на дзяжу. То бок гэты такі сацыяльны кантроль, што калі ты падманеш і сядзеш, то гэта прывядзе да далейшых праблем у тваей сям'і. Будзе біцца посуд, не будуць паміраць жывёлы, там твае дзеці могуць не нарадзіцца і шмат яшчэ чаго. Але мы маем і апавяданне ўжо з 20-го стагоддзя, як гэта ўсё абхадзілася, як на гэта ўжо звярталася, як на рытуал менш увагі, і калі гэтая цнота даражэй за злота, на адном з этапаў пасля першай шлюбнай ночы трэба было выносіць прастыню і паказваць сляды, то ў валасы дзяўчынкі давалі пузырочак з краявою курыцы, якая калі былі рытуалы, калі дзяўчыну публічна раздзявалі, сэнс быў у тым, каб паглядзець, ці няма ў яе на ўсялякі выпадак бутылёчка з сабою, то ёсць апісанне, што бралі з сабою жаніхі. Таму што часцей за ўсё як бы і вінаватым быў у гэтай сітуацыі уласна жаніх, і там дапамагалі і глядзелі на гэта ўжо хутчэй як рытуал. То бок гэта патрабаванне цнатлівасці, гэта хутчэй не сацыяльны інструмент, а не патрабаванне цнатлівасці як фізіялогіі. Гэта вельмі важна для жаніха. Гэта было важна для супольнасці, таму што гэта падтрымлівала правіла для ўсіх. Але падкрэсліваю, што правіла існуе толькі, калі існуюць іх парушэнні. Калі не бывае парушэнняў, то правіла перастае функцыянаваць, таму што мы не разумеем, дзе яго межы гэтага правіла. І таму, калі мы бачым уяўнае, прапісанае правіла, значыць, яго абавязкова парушалі. Інакш проста не працавала. І у літаратуры, гэта са савецкім часам, напрыклад, гэты элементы патрабавання цнатлівасці, яны якраз актыўна выкарыстоўваліся для падмацавання тэзіса пра аўтэнтычнасць, чысціню беларускага народу. Што мы не такія, як яны там астатнія. Тыя там, а мы там, мы ж сапраўдныя. Вельмі сакралізаваным эратычным сэнсе быў абряд выпечкі каравая, які быў характэрны па ўсей тэрыторыі Беларусі. Каравай заўсёды пеклі адмыслова, гэта быў рытуал, прыходзілі жанчыны, як правіла, гэта былі
жанчыны замужнія, якія мелі дзяцей, яны пелі фантастычна нецэнзурныя песні пры гэтым, а устаўляў у печ каравай і вынимаў каравай абавязкова мужчына. Прычым і сама лапата, якую ўстаўлялі, вусце пячы і мужчына, ўсё гэта як бы абсалютны сімвал усяго. Як бы вусце пячы жаночы, лапата і мужчына мужчынскі, і ўсё гэта працавала. Вельмі важна было, каб гэты самы каравай падняўся. Гэта таксама плоднасць, нараджэнне, новае жыццё, здароўе. А самае лепшае, калі ён паднімаўся да такой ступені, што яго нельга было выцягнуць з пячы. І тады, каб нараджалася выніманне з пячы, гэта нараджэнне дзіцяці. Вялікі, добры. І тады ці вымалі цэглу, ці збоку разбівалі печ і вынімалі, і гэтым ганарыліся. І гэта працягвалася вось на Палесе. Мы працавалі у Моталі і былі там у сям'і. Бацька і маці ўжо такія гадоў па 65. Такія яшчэ пенсіянеры, але яшчэ такія як бы маладыя пенсіянеры. І вось жанчына распавядае, што вось дзеці жывуць, дачка жыве ў Мінску, у іх там дзеці нарадзіліся, кватэру атрымалі, ўсё супер, у іх клас. А на вяселле зрабілі такі каравай, што падняўся, што разбурылі печ. А сядзіць бацька смаліць і кажа: да, добра, да калі ж печ да сённяшняга дня дыміць, так і не здолелі яе добра задрамантаваць, бляха, і дыміць, і дыміць. Яна: сціхні, дурань, зато дзеці як добра жывуць, і дзеткі нарадзіліся, і не хварэюць, і кватэру ў Мінску атрымалі. І прямая сувязь, яна нават не бачыць розніцу. Наадварот, яна бачыць прамую сувязь паміж вось гэтым выпадкам з караваем і з тым, што потым атрымалася. Вось, такое, як бы, можа быць, нейкая архаізацыя, але якая дазваляе нам зразумець, аб чым ідзе гаворка. І ўжо падчас самого гэтага застолля, дзе маладым увогуле ўсё было забаронена піць, есці, яны проста там сядзелі. Як бы гэта было таксама такое выпрабаванне, яны там паміралі, як маладыя, і нараджаліся як новая дарослая сям'я. А вось галоўныя героі, там іх было шмат, станавіліся сват і свацця, і там цэлы набор фальклору пра тое, якія яны там проста свірепыя ў сваёй сексуальнасці. Сват сваньку разуваў, андарак разарваў, падняў ножку, пазіраў, і там вось такога кшталту варыянтаў. Там: дам табе калбасу, не люблю калбасу, дам табе я касу, не люблю я касу, дам табе я гэта. І ўсё такое павінна быць дліннае, тоўстае, нейкае яшчэ. Яна ўсё адмаўляе, а потым добра. І там такіх варыяцый вельмі. А разарваў андарак, і гэта як бы мы ўжо пра хварту і разрыў. Андарак — гэта юбка цёплая жаночая. Гэта, як бы, ўсё і так зразумела. І вось пажаданні, пра якія я казаў. Дарую 2 анучы, каб усё жыццё было ў кучы. Дарую пару галубоў, каб моцная была любоў. Дарую бульбы, падполле, дзяцей, застолле. Каб нявеста была багата і спераду гарбата, гэта значыць цяжарная, да? Дарую ніткі, каб малады не заглядваў на чужыя лыткі, каб ваш ложак скрыпаў і да году сынок выпаў. Жадаю столькі сынкоў, колькі ў лесе пянькоў, колькі ў хаце сталоў, колькі ў сталах дошчачак, каб столькі сыноў дочачак. І там бясконцыя варыянты ўсяго, што можа быць. І ўсё гэта ўжо ідзе прамым тэкстам, то памятаеце, пачынаецца празрыстасць вось гэтай эратызму, і гэтая празрыстасць, яна накіравана на фізічную сексуальную моц і на нараджэнне дзяцей. Магчымасць і здароўе, і колькасць дзяцей. Гэта ўжо іншы становіцца вектар эратычнасці. Там навучанне, сацыялізацыя, культурацыя, а тут ужо як бы прамыя інструкцыі, што трэба рабіць.
Ну і радзінная абраднасць як такая форма завяршаючай вось гэтай акультурацыі ці сацыялізацыі сексуальнасці і эратызма, калі ўжо у сям'і нараджаліся дзеці, яны станавіліся, бацька і маці станавіліся паўнавартаснымі дарослымі людзьмі. Всё. Яны выраслі, навучыліся працаваць, знайшлі сабе пару, пажаніліся і нарадзілі дзяцей. Всё. Яны паўнавартасныя людзі. Абсалютна. І вось гэта нараджэнне, гэта апошні і вельмі важны таксама. І нават вось Дабравольскі фіксаваў на Смаленшчыне якраз у пачатку 20-го стагоддзя нешта кшталту кувады, калі мужчыны, каб дапамагчы жанчыне нараджаць, каб яна менш мучылася, яны імітавалі роды. Гэта па ўсім свеце зафіксавана як феномен кувады. У некаторых афрыканскіх племянах 9 месяцаў ляжалі і падкладывалі подушкі сабе ў жывот у мужчыны і ляжалі, ім цяжка было хадзіць, ім было балела ўсё там і так далей, перацягваючы на сябе ўсе гэтыя. А жанчыны працавалі у гэты момант. Ну, такія там розныя варыяцыі былі. Прычым, ну, напрыклад, там, каб у некаторых месцах трэба было, каб крычалі, да, калі ўсе прысутнічалі пры родах, мужчыны і крычалі, дапамагалі, ну, тужыцца, да? І калі яны рабілі гэта несапраўдна, не па-правільнаму, то вось гэтыя старухі, шаптухі, якія дапамагалі, да, нараджэнню, апісваюцца варыянты, што маглі на палавы орган мужчыны навязваць вяроўкі і дёргаць, калі там, ну, крычыць не так, не сапраўды, не дапамагае, то, ну, завязвалась і дёргалась, каб ён роў, ну, па-сапраўднаму, быццам бы нараджае. То бок, як бы такая вось фізіялагічная як бы рацыянальнасць, не просто там пакрычы дапамагі, да? А не хочаш, ну, тады дапаможа. Вось. І ну, гэта вельмі важна. Ну, і потым гэта вельмі такі важныя сямейныя формы абраднасці, радзінныя абраднасці. Гэта калі дзеці, як бы дзецям адчынялася дзвер да супольнасці, да сацыялізацыі, да? Гэта быў першы крок. Бацькі станавіліся паўнавартаснымі дарослымі, і вось гэтыя рытуалы радзіннай абраднасці, яны дапамагалі і малым дзецям як бы пачынаць першыя крокі сацыялізацыі. Адсюль вельмі важна, калі, каго, як запрасіць, што рабіць, там ўсё прапісана, што пець, бабіна каша так званая, што пасля гэтага рабілася, хто што прыносіў. Ну і вось кумы, яны проста там зафіксавана ў фальклоре, ну, там, як бы, канцэнтрацыя сексуальных прамых жартаў. Просто кум з кумой, яны, як бы, змагаліся за сталом, каб паказаць, хто з іх больш сексуальны, хто каго больш разоў там за сталом у гэты момант і зрабіў. Пры тым, што яшчэ раз падкрэсліваю, што рэальныя сексуальныя сувязі паміж кумамі былі проста, ну, недаравальныя. Ну, таму што яны ў царкве стаялі, ці ў касцёле гэта было, ну, яны былі бліжэй, чым нават, ну, муж з жонкай, таму што з муж з жонкай ўсё дазвалялася. То бок, як бы, на адюльтэр глядзелі, ну, як бы жыццё было жыццём, асабліва ў часы катастроф, да, войнаў там і шмат чаго. Гэта не да канца вывучаная тэма, таму што яна была зусім табуяваная, безумоўна, там і пасля першай сусветнай, грамадзянскіх усіх, і другой сусветнай вайны, калі мужчын станавілася значна меней, чым жанчын, гэта ўсё ламалася, канешне, таму што трэба было вырашаць рэальныя дэмаграфічныя праблемы, і тады, ну, гэтыя інстытуты часова, да, грамадства як бы рабіла крок некуды там назад і забывалася. Але ў іншых яно, ну, працавала, таму што гэта была сацыяльная арганізацыя. Ну, гэта тое, што было ў падмурку грамадства, без якога яно не магло жыць. Гэта была важная яго частка, усе былі звязаны адзін з адным. Ну і яшчэ раз я ў пачатку казаў, што вось гэтыя дарослыя састарэлыя жанчыны былі самымі актыўнымі. Вось калі нават выглядзіць, што
Сярод подросткаў хлапцы, дзяўчынкі ну, фактычна не датычылася тэмы сексу і эротыкі, а правакавалі іх хлапцы, ім гэта дазвалялася. Потым моладзь праз жарты ў паўсядзенным жыцці гэтага ну, не фіксуецца ні ў апісаннях, ні ў фальклоры. Потым ужо шлюб, сама сітуацыя шлюбу і вяселля, безумоўна, вось гэтыя радзіны і далей вось менавіта жанчыны. З чым гэта звязана, да? Але вось, ну, як бы самае такое цікавае, што там у аўстралійскіх абарыгенаў абстынентную лексіку, ну, то бок мацюкацца дазволена было дзецям і жанчынам. Як бы, ну, мужчыны займаліся сур'ёзнымі справамі. Ну, то бок нейкія такія магчымыя, я не ведаю варыяцыі, гэта не вывучана ніяк, але вось, ну, такія рэчы, і менавіта жанчыны, і глядзіце да сённяшняга часу, да? Заўсёды гэта састарэлыя жанчыны, гэта такая костка, якія бяруць у рукі там вырашэнне шмат якіх праблемаў. Магчыма, гэта нейкія такія мадэлі, якія яшчэ захаваліся з тых часоў, не ведаю. Гэта складана. Пабытовы у паўсядзённым жыцці ён проста, ну, само земляробства гэта палавы акт. Калі араты ідзе за плугам, ну, сорі, тут як бы іншых варыянтаў, просто фізічна не свой. Плуг – гэта фалас, ну, гэта. І сама культура, то бок культура – гэта гвалт над прыродай. Сам тэрмін культура з лацінскага перакладаецца, гэта гвалт над прыродай. То бок, чым больш у нас культуры, тым менш у нас прыроды. І адсюль сельская гаспадарчая культура. Гэта такі як бы земляробчы гвалт, ну як бы двойны, падвоены сексуальны акт, я не ведаю, як гэта можа быць. Усё, што павінна ўрадзіць, яно ўсё мае нейкія канатацыі з эротыкай. Трэба прыйсці ўначы голым пакачацца, прыйсці садзіць голым гаспадару, ці там не займацца сексам, там нейкі перыяд, пайсці памыцца, выйсці ў белых адзеннях. Усё з гэтым звязана, там цнатлівасць, чыстата, эратызм і шмат чаго яшчэ. Агуркі як фалічны сімвал жанчынам нельга было садзіць, лічылася, што ну, тады не ўрадзяцца. І гэта ну, да сённяшняга часу, вось у гэтых я памятаю такія гэтыя газеткі такія для садаводаў, гэтых, што типа агуркі лепей, калі будуць садзіць мужчыны. Ну, гэта ўжо там... Калі на яго прыемна паглядзець, то хай, ну чаму не, а калі там, ну, таго ўсё і там у 78 гадоў, то, ну, як бы, гэта такое пытанне эстэтыкі суб'ектыўнае такое, як бы. А з капустай таксама, да, калі вось хадзілі вакол пасаджанай капусты, каб яна накручвала, каб была больш мясістая, гэта была частка такога. Не ведаю, ці хадзіла моя баба голая вакол, а тое, што ну, хадзіла днём просто вакол капусты, я гэта памятаю. Яна казала, вось трэба, каб яна добрая была, трэба вакол яе кругі нарізаць. Ну, хутчэй за ўсё гэта ўжо, калі адбываюцца трансфармацыі, рытуалы страчваюць рацыянальны сэнс. Людзі іх працягваюць рабіць, але не бачаць у ім сэнс. Таму што ён страчаны. Але сама рытуальная частка, яна больш складаная, типа, ну, я ведаю, што суп не вельмі добра, але я заўсёды варю в абед суп і дзяцей заставляю. Чаму? Ну, таму што ёсць такі сямейны. Гэта мяне маці вучыла, баба вучыла і гарачага супу паесці абавязкова. Ну, такім на косткі ці на якім там... Ну, ўсё роўна, ну, цяжка. Ужо сэнса ты не бачыш, але рытуал застаецца. І гэта ў трансфармацыі, зменах, і гэта вельмі такі важныя штукі. Ну, а зажынкі дажынкі там просто гэта ўсё завязана на тое, што там калі зжынаюць, бараду оставляюць, гэта барада, ну, апошні вось гэты клачок, яго там закварачваюць, потым зрэзаюць, прыходзяць першыя іголы, гэта сямейныя, там, ну, там усё інтымным напоўнена. І гэта, ну, сельская гаспадарка, то бок гэта ўвогуле не, ну, не сексуальныя адносіны ў прамым сэнсе, але яны напоўненыя, людзі іх выкарыстоўваюць, нават аўтаматычна не могуць не разумець. А это эроты? А я нават і не думаў, пасажу сабе агуркі на алюмініевым полі і ўсё тут.
З нормамі і парушэннямі тут таксама ёсць праблема. Я шукаў і думаў, як нам прапісаць тое, што як бы выходзіць за рамкі гетэрасексуальнасці, і гэта вельмі складана. Адназначна гэта ўсё было, але яно не прапісана так вось відавочна, і гэта вельмі цяжка вызначыць, але ёсць нормы фізіялагічныя, палавыя, там узроставыя і так далей. Па-першае, гэта вельмі важная штука, хаця яна ў пэўныя там моманты не працавала, гэта нельга насіць адзежу іншага пола, бо тады мужчына можа ператварыцца ў бабу, баба ў мужика, і гэта адсюль вельмі выразна. Гэта мужчынскае адзенне, гэта жаночае адзенне, і яго не зблытаеш ніколі. Калі не расце ні вусы, ні барада, то ні баба і ні чалавек, а калі ў бабы растуць і вусы, і барада, то там таксама вялікія пытанні. Там цэлы шэраг ёсць гэтых прыкмет. Як бы яшчэ раз працнатлівасць, аўтэнтычнасць, здаровасць. Секс быў важны, і важна, каб ён быў рэгулярны, не гледзячы ні на што. На што бабе рашато, на што бабе сіта, дзед бабу патаптаў, будзе баба сыта. Сытасць, як тое, што звязана з ежай, ежу мы выкарыстоўваем рэгулярна, і там розныя варыяцыі. Пры гэтым вялікае пытанне да інтымнасці. Вось інтымнасць як патрабаванне і норма – гэта буржуазнае і гарадское грамадства. Гэта тое, што было у пачатку буржуазнасці і індастрыяла, і зараз ужо страціла сваю таксама інтімнасць, увесь інтім. Тое, што мы называем інтімам, ён публічна паўсюль, і гэта некая страціла ўвогуле свой сэнс. Але ўявіце сабе класічная хата, умоўна кажучы, 4х6 з каморай. Вось, і ў гэтай хаце жылі бацькі, дарослыя, але яшчэ як бы ў саку, з імі маглі жыць іх, напрыклад, старэйшыя дзеці ўжо жанатыя, яшчэ не выдзеленыя, напрыклад, яшчэ ім толькі там не пабудавалі, але ўжо з дзяцьмі, і старэйшыя дзеці. І пры гэтым як бы і бацькі яшчэ маглі вступаць у сексуальныя сувязі, і як бы старэйшы, напрыклад, сын з жонкай маглі ўступаць, і гэта рабілася, напрыклад, у адной хаце, як бы не было ніякіх перамычак, асобных комнат для мальчыкаў і дзевачак, бо гэта ж іх кожнаму патрэбна асобнае памяшканне, бо кожны патрабуе сабе інтыму, уласнай тэрыторыі, прыватнасці і таму падобных рэчаў. То бок вось для гэтай культуры прыватнасць, яна фізічна не існавала проста як феномен, было нікаму не патрэбна. Не было такой каштоўнасці, і проста яно функцыянавала па-іншаму, разумееце? Як у нас ёсць гэта патрабаванне і каштоўнасць прыватнасці, мы не будзем гэта рабіць, там, напрыклад, нават калі мы тут, нас 20 чалавек, мы тут паляжам спаць пры нейкіх там варыяцыях, гэтага не будзем рабіць, таму што мы ўсе ў адным, і гэта парушэнне нейкіх нормаў. А там такіх нормаў не было. І не было такой каштоўнасці, не было такога ўяўлення, і таму яны нічога не парушалі, і ніхто не бачыў гэтым нейкі забабон ці парушэнне, разумееце? Гэта складана сабе ўявіць. Людзі былі заўсёды на відавоку. Гэта была такая публічнасць заўсёды, але і кантроль пры гэтым. Ты амаль ніколі не быў, цябе заўсёды як бы бачылі усе. Ці там нейкая група, калі ты кудысьці ад'язджаў, то ўсё роўна з кімсьці ездзіў, і гэта было нейкая іншая культура, чым нам зараз падаецца. То бок нельга ім прыпісваць тое, што мы зараз адчуваем, таму што ў іх было іншае. Як бы позы тэхнікі я даў сабе такую смеласць назваць гэта ці бульба-сутра, ці дранік-сутра. Как бы могуць быць варыяцыі, але фальклор фіксуе як бы розныя варыянты таго, што магло быць, не ведаю. Калі я не буду чытаць, напэўна, тут і так усё. Не лажыся марка бокам, гэта табе ненарокам, ды лажыся прамусенька, будзеш табе мілюсенька. Сядзець свацця наелі, распусціўшы калені,
Ну, розныя варыянты, як бы. І іх даволі шмат. Ну, то бок гэта не тое, што адзінкавыя выпадкі, гэта напоўнены фальклор, яго шмат, і ён зафіксаваны. Мы хутка імкнемся к канцу. Яшчэ раз пра высновы. Высокамаральнасць, асексуальнасць, працавітасць з рэспублікі партызанкі – гэта скажэнне, адназначнае скажэнне. Гэта былі людзі са сваімі эмоцыямі, са сваімі правіламі, са сваімі патрэбамі і са сваім жыццём. Яны былі нармальныя для сваёй нормы, не для нашай. Але, ну, нельга ім прыпісваць вось гэты веліч чагосьці там уяўнага аўтэнтызму. Эратычная традыцыя, яе вывучэнне вельмі складанае, гэта вялікае пытанне, і гэта для навукі вялікі вызаў, але гэта вельмі важна, таму што гэта неад'емны элемент нашай культуры. Такі самы, як і іншы. Як людзі працуюць, як людзі выхоўваюць, так людзі і уступаюць у сексуальныя адносіны, і гэта не менш важна. І чым больш мы будзем пра гэта ведаць, разумнага, не ідэалагічнага, не скажонага, чым больш будзе існаваць такіх розных дыскусій на гэтую тэму, тым здаравейшымі мы будзем з вамі, таму што мы будзем пазбаўляцца ад рознага кшталту стэрэатыпаў, якія ўплываюць на нас, напэўна, больш скажона, чым нам гэта падаецца. Характэрна для літаратуры пошукі вось такога сімвалізму. Мне падаецца, гэта звязана з тым, што зафіксавана гэта ўсё праз фальклор, які заўсёды сімвалічны. І таму, хутчэй за ўсё, адбываецца такая памылка, калі мы надаем большага сімвалізму таму, што было больш такое паўсядзённае, але проста да сённяшняга часу мы яшчэ не знайшлі гэтыя, у дадзеным выпадку я слова «мы» вызначаю ўжо як навукоўцы больш дакладна. Ідэалізацыя вось гэтай культуры скажае нашы ўяўленні аба ўсім. Калі мы скажаем эротыку, мы скажаем і астатнюю частку культуры, і тады падмуркі нашых нацыянальных праектах і ўяўленняў яны скажоныя. То бок не можа быць на памылковым падмурку нармальны праект. Таму чым раней мы зразумеем аб скажэнні і пачнем ад яго пазбаўляцца, тым можа больш эфектыўны, здаравейшы будзе наш нацыянальны праект, калі ён існуе ў адзіным варыянце, ці нацыянальныя праекты, ці што-небудзь яшчэ. Гэта ўвогуле асобная тэма, можа быць, мы яка-небудзь затронем, але гэта страшна, таму што гэта для шмат каго звязана з палітыкай. Гэта такі прямы адказ. Хто такія беларусы? От кажы мне, і ты павінен там, беларус гэта той, і той, і той. Дзякую. Я падхожу. Такога, насамрэч няма. Вось, там, хто носіць красоўкі, той не беларус. Там лапці трэба носіць, ці там пастол. Или што-нибудь такого кшталту. Не, канешне. Или хто не носіць вышыванку, той не сапраўдны беларус. Я больш складаю, хто не размаўляе па-беларуску, той не сапраўдны беларус, і гэта ўжо такой палітызацыі, мы гэта не будзем закранаць. Шмат што з таго, пра што я вам распавядаў, з'яўляецца не рэальнасцю, а вось гэтай творчасцю, але на сённяшні дзень мы пакуль не ў стане развесці фальклор, як творчасць, і фальклор як крыніцу таго, што рэальна існавала. На жаль. І гэта хутчэй звязана не з тым, што мы маем мала тэкстаў, а хутчэй гэта звязана з тым, што ў нас няма дыскусій такой, здаровай, не такое, што трэба развіваць традыцыйную беларускую сям'ю, як зараз узята там, у нашых афіцыйных, што мужчына павінен быць главою сям'і, жанчына павінна быць гаспадаркай ачага, нейкага ачага. Я до конца не разумею, электрапліта да ачага там падыходзіць ці не. І калі яна зарабляе ў 2 разы болей за мяне, хто з нас павінен быць ачагом, такое сабе. На маю думку, калі мы
імкнемся да аднаўлення традыцыйнай культуры, мы ўсе павінны набываць сабе плугі, бораны, косы, мужчыны, а жанчыны пачынаць шукаць дзесьці сабе варштаты ткацкія і андаракі з хвартукамі. І тады ўжо ў земляробчай абшчыне на вёске можна пабудаваць сабе такую традыцыйную сям'ю з 8 дзяцьмі, там нешта такого кшталту, але у 21 стагоддзі ў сітуацыі горада і высокатэхналагічных заняткаў вось нормы 19 стагоддзя не пасуюць крыху. Тут уже с ачагом мы бачым, ужо ёсць праблема. Там Саратым таксама, калі ты сядзіш у труселях за камп'ютарам, ты араты ці не араты, гэта такое ўжо пытанне таксама складанае. І там што значыць навучыць сына быць як ты, гэта навучыць яго сядзець у труселях ці працаваць за ноутбукам ці купіць сабе, карацей, там шмат пытанняў і на іх цяжка адказаць. Таму гэта вялікае пытанне. На сённяшні дзень мы маем вось такую, як бы навукова называецца, вобраз букалічнай сексуальнай прастаты беларускага сапраўднага народа. У такіх прыгожых вёсках, такія маладыя прыгожыя, у такіх белых вышытых адзеннях людзі выходзяць на прыгожыя вуліцы, пяюць песні, ходзяць у вяньках і гэтак далей. Але ў такую надвор'е пад дажджом і гэтак далей, хутчэй за ўсё у нас будзе тэма пра фотаздымкі, калі стаяць у кажухах і бачна, што сняжок ляжыць і з басанож людзі не бачаць у гэтым праблему. Гэта крыху ад букалічнасці такой адрозніваецца, калі ты такі выбегаеш у адной сарочцы, бо ніякіх труселёў фізічна не існавала, у мінус 20 на вуліцу папіць вады, лакцём разбіваеш льдзіну на вядре і выпіваеш босічком і бяжыш да хаты, такі здаровы, вясёлы, учаты, смрад, з гэтым трэба нешта рабіць. І гэта трэба разумець. На сённяшні дзень гэты вобраз крыху скажоны. І яшчэ адна важная дэталь. Гэты фальклор ўсё роўна паказвае, і гэта мы яшчэ ніколі не абмяркоўвалі, пра посткаланіяльныя праблемы ідэнтычнасці. Звярніце, калі ласка, увагу. Ад Масквы да Ленінграда красна звёздачка гарыць, а ў калгасніка ад бульбы траля-ля неправільна стаіць. І гэта таксама частка, і тут ёсць і Масква, і чырвоная звёздачка, і без бульбы мы нікуды не абышліся. І гэта таксама праблемы, якія яшчэ чакаюць абмеркавання. І гэта таксама частка эратычнай культуры. Што з гэтага вырванага з кантэкста тэкста мы візуальна бачым, дзе цэнтры, мы візуальна бачым, што у гэтых цэнтрах лічылі важным для беларусаў і адносілі ў цэнтры прыняцця яго рашэння ў жыцці. Што недзе ёсць Масква і Ленінград, там усё ведаюць, і там чырвоная звёздачка, а для калгасніка з Беларусі там бульбай займайся, і калі моцны, то і ўсё будзе астальное моцнае. І гэта тваё права, і ўсё на гэта. А гэта у сітуацыі Рэспублікі Беларусі, існавання уласнай нацыі, гэта пытанне, якое павінна быць абмеркавана. І праз эратычную культуру таксама. І гэта не менш важна. А можа быць больш важна, што палітыка, яна другасна, яна ў тым айсберге культуры вось там, наверсе. А калі мы не пазбавімся ад посткаланіяльных залежнасцей у эротыкі, тады і ў палітыкі мы ад гэтага ніколі не пазбавімся. Разумееце? Дзякую, калі ласка, ўсім за ўвагу. І мяркую, што ў нас будуць нейкія там наступныя лекцыі калісьці, то глядзіце і запрашаем.